Вітаю тых, хто зараз на этэры. Я маю надзею, што мяне чуваць. Напішыце, ласка, ці добра вы мяне зараз чуеце. А, Дзякую, Султан, што напісаў, што не чуваць. Я тады зараз паўтору пытанне. Панове, напішыце, ласка, зараз у каментарах, дакладней у чаце, як лепш вам, каб я глядзеў увесь час на вас, то бок у камеру, ці вам усё адно, таму што у чым пытанне? Манітор у мяне знаходзіцца тутака. І я буду глядзець на вас вось так, бокам. Ці важна для вас, каб я глядзеў менавіта падчас расказу, менавіта на вас, у камеру глядзеў менавіта. Таму што я атрымаў нядаўна такое адваротнае меркаванне, што лепш мне глядзець сюды, у камеру, але мне, уласна, гэта незручна. Таму мне важна даведацца вашае меркаванне, наколькі вам гэта важна. Дзякуй. І пакуль вы, пэўна, зараз напішыце, давайце я параскіну спасылку ў соцсетках, каб людзі таксама маглі пабачыць і зайсці, і разам з намі паслухаць пра Міколу Ермаловіча. Давайце я гэта зраблю. Так. Пакуль я раскіну спасылку.
Так, ну мы з вами зараз хутка пачнем. Я зараз тады адкрыю, мне трэба адкрыць здымкі. Так, які бы здымак адкрыць? Можа, вось гэты? Так, а што з камерай? Чаму яе няма? Так, секунду, мне трэба разабрацца. Чаму няма камеры? Так. Окей. Камеру, здаецца, наладзіў. Ну, супер. Панове, я папрашу вас, калі ласка, націсніце падабайку на трансляцыю. Я буду вам вельмі ўдзячны за гэта. Мы з вами даўненька не бачыліся. Напраўду, даўненька не бачыліся на трансляцыях. І напішыце, калі ласка, наколькі вам трансляцыі падабаюцца, наколькі для вас яны маюць, ну, значэнне, наколькі яны для вас важныя. Вось. Ну што ж, давайте я переключу себя сюды. І сёння у нас такая, ведаеце, досыць цікавая тэма пра асобу і значэнне асобы Міколы Ярмаловіча, ну, у нашай гісторыі Беларусі. Я вельмі даўно хацеў насамрэч дабрацца да гэтай тэмы, да Міколы Ярмаловіча, зрабіць выпуск, які выйшаў некалькі тыдняў таму. Пэўна, гэта ідэя ў мяне яшчэ была, ну, з 20-го года, я так скажу. Пэўна, з 20-го года я тады... Так, дзе? Яшчэ ў Менску прыдбаў такі файны выпуск «Наша гісторыя» з Міколам Ярмаловічам. Я, вядома, ведаў да гэтага, што такі гісторык, аўтар кніг ёсць. Але, ведаеце, ён асоба Ярмаловіча для мяне да гэтага часопіса, ну, ён больш быў у шэрагу іншых гісторыкаў, як, напрыклад, спадар Краўцэвіч, Арлоў, і я асабліва так не звяртаў увагу. Прачытаўшы гэты часопіс, і потым ёсць яшчэ адна кніга, я сёння вам пакажу, вы зможаце самі потым пачытаць яе, каб пабольш падрабязна даведацца пра Ярмаловіча. Ёсць такі шэраг маленькіх часопісаў, які прадаюцца ў Беларусі. Называецца «100 выбітных асоб гісторыі Беларусі», і там ёсць акурат пра Ярмаловіча. Так што 10 на 60 сторонак прыкладна вы зможаце сябе заняць чытаннем пра біяграфію Ярмаловіча. Вось яна ў мяне была ў Менску. Яны досыць танныя, такі маленькі зноўку часопісы. Яны каштуюць 2-3 рублі беларускіх. У прынцыпе, танна. У прынцыпе, нядорага. Дазволіць сабе можна. За мяжою я не ведаю, іх, здаецца, не знойдзеш. Гэта, вядома, пытанне, таму што часопісы класныя, там шмат выпускаў, таму калі вы пабачыце і будзеце мець магчымасць прыдбаць, купляйце. Класныя часопісы, яны напісаны заўсёды, ну, так, грунтоўна. Там шмат матэрыялу, напрыклад, Мікола Ярмаловіч сябраваў з Ларысай Геніюш. Ну, выпуск пра Ларысу Геніюш таксама існуе. Таксама я яго чытаў. Вельмі цікава, таму зноўку вельмі раю. Так, давайте яшчэ звярну увагу на чат, што вы пішаце.
Спадар Султан павітаўся, вітаю таксама. А, так. Наша возьме вітае. Я таксама вітаю нашу возьме. Спадара Артёма вітаю. Вітаю Фламінга. І вітаю Літвін 26. Буду трымаць руку на пульсе, так што пішыце ў чат пытанні. Па меры нашай трансляцыі, таму я пра вас не буду забываць. Таму пішыце, безумоўна, абавязкова пішыце. Так што на любые вашы пытанні буду адказваць. Ну што ж, Мікола Ярмолович. Уласна мяне Мікола Ярмолович вельмі, я не ведаю, як перадаць эмоцыі, ён напраўду здзівіў, уразіў і натхніў. Чаму? Гэта вельмі шмат фактараў. Па-першае, зверніце ўвагу, я зараз адкрыў здымак, як Ярмолович выглядае. Гэта такі асцярожны, ахайны пінжак, кашуля і капелюшык такі. І плюс акуляры. Яго знакамітыя акуляры. Ён заўсёды вось так вельмі інтэлігентна, вельмі, прыгожа, так прывабна выглядаў. Менавіта вось касцюм, то бок ён не насіў нічога іншага. Мікола Ярмолович быў менавіта такім. І што самае цікавае, чалавек быў пры умове, што ён меў, ось давайте пакажу вам. Пэўна, людзі, якія маюць акуляры, хто носіць. Вось я маю такія акуляры. Уласна, у мяне асабліва праблем са зрокам такіх няма. Я зрабіў сабе акуляры, таму што мне досыць слабыя мышцы вачэй, і праз тое, што шмат працую за камп'ютарам, мне патрэбны акуляры, каб не папсаваць зрок. Толькі што я сказаў, што мне асабліва няма праблем з зрокам. Ладно, гэта можна назваць праблемамі. Я хацеў сказаць, што няма праблем у тым, што я добра бачу. Напраўда, я без акуляраў жыць магу. А вось уявіце, Мікола Ярмолович, ён меў настолькі кепскі зрок, ось звычайна, я тое, што чытаў пра яго біяграфію, падзяляюць звычайна перыяд яго зроку да Другой сусветнай вайны і пасля. Да Другой сусветнай вайны ў яго было мінус 17 дыёпетраў. Пасля вайны мінус 27. Вось уявіце, чалавек, я пра гэта акурат расказваў у выпуску, каб проста прачытаць любую інфармацыю, яму прыходзілася карыстацца заўсёды лупай. Лупай і чытаць на вельмі блізкай адлегласці. Вось так, там 5 сантиметраў, 3 сантиметры. І толькі так. Людзей пазнаваў толькі па сілуэце і па гуку. То бок, калі вось чак заходзіць, і моўна, калі б Ярмолович не меў на сабе акуляраў, без гуку і без сілуэта ён бы не пазнаў, хто зашоў, што за чалавек. І толькі калі чак нешта скажа, ён мог пазнаць. І пры такой мове, што Ярмолович меў вельмі кепскі зрок, слухайце, ён быў вельмі такім энергічным чалавекам. Ось уявіце, ён штораніцу, дарэчы, пачынаўся ён заўсёды рана, і ён заўсёды рабіў фізычную такую зарадку, і ён заўсёды цягаў гіры. Калі шчыра, я не ведаю, колькі кілаграмаў, ведаю, што ён цягаў гіры заўсёды. То бок заўсёды займаўся такой лёгкай фізычнай культурай. Пасля ішоў, прымаў халодны душ. І так выглядала яго раніца. Яго запомнілі як чалавека-птушку. То бок ён быў лёгкі. Чаму чалавек-птушка? Ён быў лёгкі, ён нібыта летаў па горадзе. І калі ён размаўляў з чалавекам, яго вельмі параўноўвалі напраўду з птушкай. Што ён перад тым, каб падзяліцца нейкім фактам, якім ён вельмі прагнуў падзяліцца і сказаць, а ці вы ведалі, а ці вы ведаеце, ён так цікава нахіляў
галаву на бок і толькі потым казаў. Таму вось людзі праводзілі асацыяцыю Ярмаловіча з птушкай. Пэўна, добрая асацыяцыя. Пэўна, добрая асацыяцыя. Так, давайте зараз... Перайдзем да месца, дзе нарадзіўся Ярмаловіч. Дарэчы, цікавы момант, што Ярмаловіч нарадзіўся ў такім мястэчку Малыя Навасёлкі. Чаму цікавае месца? Таму што Малыя Навасёлкі, яны калісьці належалі шляхецкаму такому сярэднебагатаму роду. Так, давайте... Вось прыклад. Гэта сядзіба Кастравіцкіх. А вось палац пры сядзібе Кастравіцкіх, які сёння выглядае такім чынам. Палац пры сядзібе і сама сядзіба Кастравіцкіх. Той момант, калі палац пры сядзібе выглядае лепш на сёння, чым сама сядзіба. Гэта досыць сумна. І, вядома, я бы хацеў, каб у будучыні сядзіба Кастравіцкіх была адноўленая. І там мог бы быць музей. Дык чым жа цікавае гэта месца, Малыя Навасёлкі і род Кастравіцкіх? Малыя Навасёлкі належалі гэтаму роду. А род цікавы тым, што з яго выйшлі досыць такі выбітныя паэты. І адзін паэт, Карусь Каганец, ён акурат быў паэт, быў з гэтага рода. То бок Казімір Рафал Каралевіч Кастравіцкі, поўнасцю яго так звалі. Гэта да пытання, калі зноўку, гэта тое, што даказвае, што як бы беларускі паэты, дзеючы са шляхецкімі каранямі былі. І не толькі з дробна-шляхецкімі, вось род Кастравіцкіх быў такой сярэдняй заможнасці. Не магнаты, вядома, сярэдняй заможнасці, мелі сваю сядзібу, мелі маёнтак, маёмасць. Чаму мне так падабаецца гэты прыклад? Прынцыпе, гэта дзесьці сугучна з тым, з чым змагаўся Ярмаловіч. Бо Ярмаловіч змагаўся з міфам пра тое, што беларусы не мелі сваёй шляхты, не мелі сваёй эліты. Калі ласка, прыклад. Тая вёска, мястэчка, скуль паходзіць Ярмаловіч, паходзіць род Кастравіцкіх, з якога паходзіць Карусь Каганец. І таксама паходзіць французскі паэт Гійом Аполінер. Таксама з гэтага рода. Паэт, пісьменнік. Месца, пэўна, вельмі моцнае, скажу я вам так. Чаму? Не таму, што яно шляхецкае выключна, а таму, што сам Мікола, які бы здымак вам абраць? Давайте палац. Давайте на фоне палаца. Мікола, дарэчы, меў сваіх двух братоў і сястру. І не толькі Ярмаловіч захапляўся, дарэчы, цікавы момант, я раскажу пра тое, што ж яго так захапіла беларушчынай. Таму што, зноўку, гэта... мы да гэтага яшчэ дойдзем. У Ярмаловіча яшчэ было двое братоў. І яны таксама пасля другой сусветнай вайны зоймуцца, адзін брат зоймецца краязнаўствам, іншы тэатрам беларускім зоймецца. Вельмі цікавая гісторыя. І у яго такая сям'я была досыць такая, напоўненая цікаўнасцю, любоўю да Беларусі, беларушчыны. Адкуль гэта? Мяркуецца, што да гэтага спрычынілася беларусізацыя савецкая, якая была разгорнутая ў 20-х, згорнутая ў 30-х, і якую заспелі браты і сам Ярмаловіч. Сам Ярмаловіч ён заспеў яшчэ да 3 класа ў школе. І вось акурат у выпуску я расказваў, што канкрэтна ён заспеў. Гэта чытанка, здаецца, чытанка Некрашевіча і граматыка Язэпа Лёсіка. То бок гэта
тыя падручнікі, ну, згодныя з якімі вучыўся Ярмаловіч. Потым гэтыя падручнікі былі вызнаныя, ну, калі так казаць, больш так не навучна, тому што не могу падабраць больш такой, ведаеце, навукова-прыгожы тэрмін, скажам проста, варожымі. Былі вызнаныя варожымі, і кнігі спальваліся ў 30-х гадах, гэта гады сталінскіх рэпрэсіяў. Але сям'я Ярмаловічаў гэтай кнігі заспелі. Вучыўся, дарэчы, Ярмаловіч у Койданава, якое было потым перайменавана ў Дзяржынск. Дарэчы, мне вельмі падабаецца Койданава. Там мястэчка вельмі цікавае, такое мястэчка, бо у Койданаве калісьці быў замак. Я пра гэта, дарэчы, рабіў у сваім тэлеграм-канале. У супольнасці YouTube таксама ёсць гэты допіс. У Койданаве быў замак. Прыгожы, дарэчы, замак досыць. Ён невялікі, ён такі не грандыёзны, але такі сярэднявечна эстэтычны, скажам так. Прыгожы замак. І Ярмаловіч пешкі хадзіў ад малых Новасёлкаў у Койданава, вучыўся. Але цікавы момант, што са школы яго адлічылі. І перад тым, як я раскажу, чаму яго адлічылі, давайте яшчэ павярнемся да сям'і Ярмаловіча і да малых Новасёлкаў. Я сёння сказаў, што малыя Новасёлкі, вось яны, належалі, выбачаюся, буду вяртацца да, калі патрэбна, прозвішча, тому што я заўсёды баюся неправільна вымовіць прозвішча. Мне заўсёды з гэтым бываюць пытанні, таму, каб не памыліцца, буду вяртацца. Належала сям'і Кастравіцкіх, малыя Новасёлкі. Але сям'я Кастравіцкіх вядомая не толькі тым, што з гэтай сям'і выйшлі паэты, вось Каруцька Ганец, у тым ліку, пісьменнікі, а ў тым ліку тым, што яны прымалі ўдзел у паўстанні 1863 года. І за гэта іх маёнтак, іх маёмасць канфіскавалі, расійскія ўлады канфіскавалі. Малыя Новасёлкі былі перададзены некаму там расійскаму афіцэру. Нам не столь важна, што гэта за афіцэр. Нам куды болей важна, што у гэтага ці то афіцэра, ці то ўжо яго сям'і, бацька Ярмаловіча гэту зямлю выкупіў, малыя Новасёлкі. Дакладней, не малыя Новасёлкі, а хутар, які там знаходзіўся. І такім чынам хутар ужо належаў тату Міколы Ярмаловіча, які за савецкім часам быў конюхам, калгасным конюхам. Гэта важны момант, што ён быў калгасным конюхам. Чаму? Вяртаемся да факта, што Міколу Ярмаловіча адлічылі са школы. Цікавая гісторыя. Мікола Ярмаловіч вяртаўся з аднакласнікамі са школы, і ён чытаў у руках там верш ці ліст. Здаецца, быў ліст ад беларускага народа да правадыру Сталіну. Ярмаловіч, мы з вамі памятаем, ён меў кепскі зрок з самага дзяцінства, і ён, пакуль ішоў, чытаў гэты ліст, і ён спатыкнуўся. Вось бываеце такая гісторыя. Чалавек ішоў, чытаў у руках і спатыкнуўся. І так здарылася, што ён спатыкнуўся і ўпаў літаральна ў гразь. І яго аднакласнікі пра гэта расказалі дырэктарцы школы. І яны ўсё так перакруцілі, маўляў, Ярмаловіч Сталіна ударыў аб гразь. Уяўляеце, якая гісторыя? Ідуць сталінскія рэпрэсіі, хаця гэта ўжо 40-выя, бліжэй да 40-вых, ну, гэта ўжо, 30-е, 40-выя, ну, бліжэй да 40-вых гэта гадоў было. Сталінскія рэпрэсіі, актыўная фаза ўжо прайшла.
Уяўляеце, гэта ўж той час, калі ну, за неправільнае слова могуць расстраляць. Яго аднакласнікі так расказалі дырэктарцы, што ён ударыў Сталіна ў гразь. Матка боская. Ну, Ермаловіча не расстралялі, на шчасце. Пра такое гаворкі не ішло тады. Але яго адлічылі. І гэта было кепска, таму што вяртаемся да таго, што яго бацька быў калгасным конікам. Падкрэсліваю слова калгасным. Калгаснікі тады не мелі пашпартоў. І можна было іх параўнаць, ну, калі ты не маеш пашпарта, не маеш дакумента, пасведчання аб твоей асобе, ну хто ты тады? Ну, у нейкім сэнсе ты раб. Ты не можаш без пашпарта рухацца, ты не можаш ехаць у горад, было ж забаронена ехаць у горад калгаснікам, у іх не было дакументаў. Ну, такая сітуацыя. Ермаловіча адлічваюць са школы, і ён аказваецца ў такой сітуацыі, што пашпартоў у сям'і няма, ён сын калгасніка. Што рабіць? Але ж на вялікае шчасце самога Ермаловіча ён быў вельмі выбітным і здольным навучэнцам. Ён меў вельмі высокія азнакі ў школе, і дзякуючы знаёмаму менскаму выкладчыку ён здаў іспыты выніковыя экстэрнам. Потым паступіў на падрыхтоўчы курс, здаецца, быў падрыхтоўчы да паступлення. І ў выніку паступіў на літаратурны факультэт, літфак скарочана. Вот такая гісторыя. У выніку, ён паступіў на літфак, таму ён, калі хтосьці ёсць у чаце педагог, ці быўшы педагог, ці сапраўдны педагог, Ермаловіч быў для вас калегам у такім выпадку. У прынцыпе, у далейшым ён працаваў выкладчыкам, то бок яго прафесійная дзейнасць у тым ліку была звязаная з педагагічнай дзейнасцю. Таксама хачу дадаць, давайте, можа, зменю карцінку. Пастаўлю што-небудзь іншае. О, прыхожы здымак. Вось так. Давайте яшчэ, мне здаецца, з такіх важных тэмаў раскажу пра кепскі зрок Ермаловіча і чаму я лічу, што гэта важна, тому што гэта дапаможа вам скласці ўражанне далейшае пра яго грунтоўную працу. То бок, што ён прарабіў і з якімі умовамі. І зрок гэта проста, гэта ўражвае. Пра то, што чаму у Міколы Ермаловіча кепскі зрок з самага дзяцінства, ёсць некалькі версій. Адна гэта такое, хутчэй, паўлегенда, што яго маці ў дзяцінстве взяла з сабою на поле і пакінула яго, дзіцёнка, немаўлятка, пад гарачым сонцам. То бок сонца літаральна, літаральна было ў фазе такой гарачыні, паліла, і маленькі Ермаловіч 2 гадзіны прабыў пад такім гарачым, палкім сонцам. Такая паўлегенда, якая, скажем, расказвае пра тое, як папсаваўся зрок у Ермаловіча. Ёсць іншая версія, што такая более простая, такая, ведаеце, маўляў, гэта проста генетычнае, што генетычна ён быў схільны мець кепскі зрок. Як бы то ні было,
Але ўсё адно ў жыцці Ермаловіча былі выпадкі, якія паўплывалі на тое, што зрок пагаршаўся. Сёння я сказаў, што зрок Ермаловіча да вайны другой светнай быў мінус 17 дыёпетраў. Пасля вайны стаў мінус 27. Як вось настолькі шмат ён змог пагоршыцца? Ну, гэта нонсенс. Ну, уявіце, як. Можам спаслацца, што, маўляў, гэта нешта генетычнае. Можа быць. Але ж яшчэ ён не працаваў, так скажам, у архівах за кнігамі. Ён цэлымі днямі не прасіджваў за кнігамі нешта занатоўваючы. Гэта пакуль яшчэ паўплываць на яго не магло. Што ж паўплывала? Вось была гісторыя. Пачалася другая светная вайна. Ермаловіч, ён працаваў, каб я не памыліўся. Здаецца, выкладчыкам яшчэ ў Койданове ён працаваў, і яго эвакуявалі ў глыб Расіі. Калі ён вяртаўся з Расіі назад ужо, калі там рухалася Чырвоная армія, і можна было вяртацца ўжо на часткі падуладнай савецкай уладзе Беларусі. Калі ён вяртаўся назад у Савецкую Беларусь, ён рабіў перасадку у цягніку. Гэта было ў Маскве. І гэта нешта. Ермаловічу раптам спатрэбілася набраць кіпня. Ну, ён пабег набраць кіпня. І ён не прыкмеціў, як цягнік пачаў рухацца. Разумееце, то бок цягнік зварушыўся, і яго прыціснула паміж вагонаў. Столь выбрацца дапамагла яму мясцовая жанчына, масквічка, маскоўка, як правильно назваць, мясцовая. Але ж сам момант настолькі, разумееце, наколькі гэта стрэсова, калі уявіце сабе проста на гэтай сітуацыі. Вы бежыце там за кіпнем, так? Рэзка пачынае рухацца вагоны цягніка, і вас проста прыціскае паміж вагонамі. Мне здаецца, проста самога факта, што вас прыціснула, можна проста памерці. І такое здараецца, калі людзі літаральна ад шока паміраюць. І менавіта гэта падзея, то бок наколькі гэта была стрэсовая сітуацыя для Ермаловіча, пагоршыла зрок Ермаловіча настолькі, што ён знізіўся да мінус 27 дыёпетраў. На вялікай шчасце Ермаловіч з той сітуацыі выбраўся. То бок зрок пагоршыўся, но выбраўся жывым. Так, давайте зараз я зверну увагу на чат і працягну свой расказ. А тым часам нагадаю, ласка, панове, калі ласка, патрымайце этэр падабайкай, калі вы яшчэ не націснулі. І калі маеце магчымасць, пашырыць спасылку на этэр, каб вашы знаёмыя, прыяцелі маглі зайсці паглядзець, таксама паслухаць. Калі ласка, пашырайце, я буду вам за гэта вельмі, вельмі удзячны. Так, давайте пагляну ў чат. Так, вітаю Костася Скрыну, вітаю Тоню Крейгер, які піша, што шляхціш forever. Дзякуй. Тады, Тоня Крейгер, вы таксама forever. Вітанне спадару шляхцічу, піша Швідрігайла. Вітаю, Швідрігайла.
Кастусь піша, дзе хоць бы зараз мешкае спадар аўтар. Як можна зараз чалавеку з Беларусі пашукаць працы або нейкае перапрафіляванне ў Польшчы? А як жытло і медыцына? Толькі каб все было афіцыйна. Ну, давайте я адкажу на гэта пытанне. Так, сам я знаходжуся зараз у Кракаве. У Кракаве гэта такі каралеўскі горад, дзе, дарэчы, цікава, тут шмат кракаў звязвае з Беларусю. Пачнем з таго, што у Кракаве Тадэвыш Касцюшка, наш агульны з палякамі нацыянальны герой, даваў прысягу. Даваў прысягу паспалітаму люду, што ён вызваліць наш край з-пад маскоўскага прыгнёту. Даваў прысягу. Тут у Кракаве. І ёсць нават месца пазначанае, дзе ён гэту прысягу даваў. І калі вы паглядзіце на карціны, калі будзеце ў Кракаве, вы нават зможаце уявіць у галаве, тому што лакалізоўваць не трэба, там пазначана. Вы можете нават взяць тэлефон, гэту карціну і паглядзець, як гэта адбывалася. У Кракаве, дарэчы, ляжаць парэшткі Стэфана Баторыя, нашага такога выбітнага караля польскага і великага князя літоўскага. Раней яго парэшткі ляжалі ў горадні, ён перабудаваў фару Вітаўта, якая была драўлянай, у каменную, і як назва засталася, мы яе не называем фара Стэфана Баторыя, фара Вітаўта, так і засталася, хаця зноўку ён яе перабудаваў. І было бы таксама справядліва звязваць тую фару Вітаўта і з імём Стэфана Баторыя. І, уласна, у той фары Вітаўта яго парэшткі ляжалі. Да самага, я дакладна год не скажу, да часоў Польшчы, калі б тут быў Пілсудскі. І тады палова, заходняя частка Беларусі была ў складзе другой Рэчы Паспалітай. Палякі яе так называюць, другая Рэч Паспалітая. Дарэчы, пра гэта я рыхтую новы выпуск пра Рэч Паспалітую, чаму Рэч Паспалітая гэта не толькі Польшча, і там я пра гэта ўзгадваю. Напішыце плюс у чат, калі вам гэта тэма цікавая, тому што мне вельмі цікава, я даўно хацеў пра гэта зрабіць. Я неяк зрабіў кароткае відэа, але зараз я раблю ўжо больш разгорнуты адказ у больш вялікім відэа, тому што я каротка адказаў, но я даўно ўжо думаю пра то, як так зрабіць вялікае відэа з больш разгорнутым адказам, тому што там тэма вельмі цікавая. Чаму Рэч Паспалітая гэта не толькі Польшча? Тому што гэта такая праблема, скажам, для нас, беларусаў, што ў кантэксце нашай ж гісторыі і у тым ліку агульнай з палякамі гісторыі нас нібыта там не існуе. Хаця гэта такая, ведаеце, наша агульная дзяржава, і было бы цудоўна, каб у будучым, калі Беларусь будзе мець сапраўдны свой нацыянальны ўрад, каб беларус мог сабрацца з палякам і цёпла абмеркаваць сваю агульную гісторыю. Так. Чаму я кажу, калі будзе нацыянальны ўрад Беларусі? Таму што я перакананы, што такія пытанні вельмі залежаць ад наяўнасці, ці ёсць нацыянальны ўрад, ці няма, таму што толькі на ўрадовым узроўні гэта можна неяк абмяркоўваць, рабіць нейкія афіцыйныя сустрэчы, ставіць пытанне, скажем так, на абмеркаванне, на грамадскае абмеркаванне, на навуковае. І з аднаго боку такое ёсць, нават на Белсаце ёсць класныя выпускі, дзе збіраюць розных гісторыкаў з розных краін, і яны абмяркоўваюць нашу агульную гісторыю. Але гэтага мала, трэба, каб было нешта вышэйшага ўзроўня. Вось такі будзе выпуск. Так. Наконт пытання спадара Кастуся пра працу я не адкажу. Таму што я не ведаю. Таму што я не ведаю, як з працы менавіта такое, ведаеце, на рынку працу Польшчы, таму што адзінае, дзе я працаваў, тут менавіта
унутры Кракава, гэта кур'ерам. Я калі прыехаў у Кракаў, першая праца ў мяне была кур'ерам. Я працаваў Болт, што там было? Я нават ужо забыў назвы. Першы быў Болт. Дарэчы, у іх вельмі нізкія стаўкі. Ёсць болей высокія стаўкі ў іншых кур'ерскіх. Ну, была першая праца. Таму, ну, то было ў 21 годзе. Тады з таго часу цэны вельмі выраслі. Што датычна, як беларус можа пераехаць у Польшу, ну, я маю толькі адзін досвед. Я тут прыехаў як палітычны уцікач, я атрымаў дадатковую ахову, ёсць такая дадатковая ахова, якая называецца па-польску ахрона узапаўнеёнца, і я яе атрымаў. Яе беларусам даюць, калі ў вас ёсць факты пераследу палітычнага. Напрыклад, у 2020 годзе мяне затрымлівалі, я быў накрэсцена, я плаціў штраф, які мне тады прызначылі. Потым у 2021 годзе, чаму я з'ехаў, мне зноў пачалі натэлефаноўваць, выклікаць у межах крымінальнай справы. Ну, я вырашыў не рызыкаваць, не ісці на гэты выклік, і сабраў рэчы, паехаў спачатку ў Кіеў, потым з Кіева ў Кракаў. Такім чынам. Таму і такога шляху вы сёння не зробіце, вядома. Таму толькі адзін варыянт рабіць візу ў Польшу і ехаць у Польшу, падавацца на дадатковую ахову. Это адзін такі варыянт. Таму што на дадатковых адзноку Польшча пакуль што вельмі прыязна ставіцца да беларусаў, выдае дадатковую ахову без праблемаў, калі у вас ёсць там доказы, альбо вы можете даказаць, нават калі іх няма, але вы можете там даказаць, што чаму вы не можете вярнуцца ў Беларусь, пытання няма. Плюс яны пакуль разглядаюць справу, штомесяц плацяць грошы, там 700 з чымсьці злотых, это 150 евро 10, і плюс на падставе ахроны узапаўнеёнца дадатковай аховы вы зможаце зрабіць і карту побыта, потым карту сталага побыта, калі вы скончыцца пашпарт, падарожніцкі дакумент, ён жа дакумент падружжа. Ну, вось той шлях, які можна прарабіць, калі вам гэта трэба, калі вы баіцеся, што вас у Беларусі могуць затрымаць. Ёсць такі варыянт. Так, дарэчы, вітаю спадароў Рагнарока і Азумі. Спадароў, я вас, Азумі і Рагнарок, асабліва шчыра дзякую за вашу падтрымку. Гэта мае патроны на Ютубе. Вось, яны маюць такую прыгожую пахоню збоку. І зноўку яшчэ раз дзякую вам. Шчыра дзякую. Таму што дзякуючы менавіта вашай падтрымкі я маю магчымасць рабіць контент надалей. То бок рабіць трансляцыі, рабіць выпускі, толькі дзякуючы вам. Так. Што яшчэ спадарства піша? Можа, зробіш сервак у Дыскордзе, каб больш людзей зацікавіць гісторыяй Беларусі? Ёсць сервак, давайте пакажу. Сервак ёсць. Даўно ёсць. Адзінае, што я пераключуся, ось так. І давайте я вам пакажу. Што сервак ёсць, я яго даўно стварыў, ён даўно існуе. Калісьці ён быў вельмі актыўны, калі я гэтым займаўся. Зараз я Discord не развіваю, тому што все паспець нереальна, самі разумееце. Але сервак ёсць, там аўдыторыя даўно ёсць, людзі. Зараз пакажу. Так. Таму, калі хтосьці хоча дапамагчы менавіта развіваць Discord, калі ласка, я буду толькі рады. Там
выдам вам модарку, і вы можете дапамагаць. Таму што зноў, на жаль, я часу не маю. Кай ласка, Discord, называецца Беларусь. Я зараз вам спасылку дашлю. Людзі дагэтуль, я бачу, тут дасылаюць паведамленні, то бок ён не змярцвеў, але ім трэба займацца, таму што зноўку быў вельмі актыўны перыяд у 2020 годзе, 21-м. Я тады ладзіў сумесныя трансляцыі з украінцамі. Тут можете пабачыць Піл Снайдерса, гэта украінскі блогер, і мы вось рабілі стрымы і далучалі людзей з Дыскорда да стрымоў, да абмяркоўвання нашых тэмаў. І тады гэта вельмі актыўна развівалася. Цяперка, зноўку, я Дыскордам не карыстаюся так і не маю часу яго развіваць, таму калі камусьці цікава, буду вельмі вам удзячны. Таму што пакуль што я толькі бывае раз-пораз заходжу, там пішу паведамленні, менавіта як карыстальнік, не як адмін ці мадэратар. То бок, вядома, у выпадку чаго, там калі нейкі левы хейтар ці агрэсар зойдзе, я яго выдалю. Не толькі мой хейтар асабісты, я да сваіх хейтараў нармальна стаўлюся. Калі гэта хейтар менавіта там беларусаў, там нейкі такі залётны чалавек, я яго буду выдаляць. А так я не займаюся мадэратарствам. Так, ну давайте зараз паспрабую даслаць пасылку ў чат. Адзінае, што мне бы прыгадаць, як гэта зрабіць. І будзем вяртацца да Міколы Ярмаловіча. Так. А направда, я забыў, як з пасылку. Так. А як з пасылку? А я не памятаю. Так, зараз, панове, дазвольце мне разабрацца, дзе знайсці спасылку. Я направда зараз гляджу на Discord, адчуваю сябе старым дзедам, які глядзіць і не разумее, на што ён глядзіць. Таму што я не разумею, дзе тая спасылка. А направду, дзе? Таму што я яе дасылаў. Але так даўно, і, здаецца, тое было няпраўдай. Так, а цяпер я... А дзе? Дзе Discord? Так, яшчэ раз. Спытаю унутры чата, хто мне можа дапамагчы унутры Дыскорда. Секундачку. Перапрашаю. Все, знайшоў. Я знайшоў, я зараз вам дашлю чат, і мы вернемся да Міколы Ярмаловіча. Давайте я вам дашлю зараз, і мы працягнем. А, не. Не знайшоў. І чаму яна схаваная? Я не разумею. Так. Тому што я скапіяваў спасылку,
а она не скопировалась, не захотела. Так, ладно, яшчэ раз запытаю ў чаце у дыскордзе, і калі адкажуць, я вам дашлю гэтую спасылку, потому что я так буду доўга сидзець. Да. Так, ну давайте, калі адкажуць у чаце, я вам дам спасылку. А давайте зараз вернемся да Ермоловича. Так, я разумею, что то, что вы пишете, что там у гары ёсць надпіс дадаць сяброў. Я акурат туды зараз пайшоў, але спасылка схаваная. Так, мне кажа, што трэба націснуць на назву сервака, і там будзе слова запрасіць. Але пытанне ў тым, што я не бачу спасылку. Это, конечно, цікава. Все, спасылку мне далі, дзякуй Феліксу, калі ён на этэры. Ёсць спасылка, зараз я вам дам. Все, спасылка ў чаце. Ну, тады можем вяртацца. Можем вяртацца да Ермоловича. Так. Зараз давайте я абяру які-небудзь здымак, які бы абраць. О, вось гэты здымак класны. Ён быў на пачатку, но я з іншай нагоды яго абяру. Так, я вам расказаў пра кепскі зрок, і, дарэчы, мне камера садзіцца, давайте памяняю яшчэ на камеры батарэйку. Але бонусам давайте я зараз раскажу пару фактаў. Потому что камера села, но вы все равно бачите экран, тому не страшно. Ну, я буду зависший. Это не страшно, я поменяю батарейку зараз. Так вот, я вам рассказал про кепский зрок Ермоловича. Але ж на гэтым здымку вы бачыце яго з нейкай дзяўчынай, з дзяўчынкай. Гэта яго дачка. Гэта яго дачка Алена. І цікавы момант, што Ермолович хацеў назваць сваю дачку Алесяй. Ён вельмі так, хацеў менавіта назваць з беларускім каларытам. Яго жонцы гэта імя не спадабалася. Прыйшлі да кампрамісу Алена. Але быў яшчэ сын. І тут цікавы момант. Яго сын нейкім чынам звязаны і са мной. Нейкім чынам. Давайте зараз я памяняю батарэйку на гэтай інтрызе. А вы пачакайце, пакуль я мяняю батарэйку камеры.
Да, вось каму калі раптам каму цікава, як я выважу картинку, у меня вонкавая камера, тут назва EOS M50 Canon, такая бюджэтная камера, я купляў у Кракаве, яна каштавала каля 3000 злотых. Ну, у прынцыпе, гэта недорага для камеры. Гэта прыкладна на той момант, калі тады еўра было 4 злотых. Ну, вось можете падлічыць. Еўра 4 злотых было на той момант. Я купіў за 3000 злотых. Тут можете падлічыць, калі цікава. Так. Ну, вось такая праграма дазваляе выводзіць карцінку на экран. Так. Так. Ну, давай, камера. Ты зможаш. Калі што, працуе не ідэальна. Вось адзіны мінус. Гэта заўсёды вось такія пакуты, таму што хочацца, каб карцінка бамс і вывелася, а яна не выводзіцца нармальна. І трэба шмат кроць разоў вось так ціскаць, націскаць. І гэта заўсёды боль. Ужо дужа зацікавілі. Няўжо наш любімы пан сапраўдны пан? Гэта да пытання да мою інтрыгі. Чым звязаны, як звязаны сын Ярмоловича са мной? Вы дачакаліся, вы на клікбейт націснулі. Ён звязаны, ён мой, гэта, як это правильно называць, аднайменец. Сэнс у тым, што рэч у тым, што Ярмолович свайго сына назваў Усіславам. І так я таксама Усіслаў. Вось мы так і звязаны. Не, ну праўда, гэта такі вось цікавы факт для мяне уласна быў, таму што і цікавы момант, што з якім пасылам ён назваў свайго сына Усіславам. Не таму, што гэта прыгожае імя, ці яно такое, ведаеце, уласна беларускае. Ён заклаў той же сэнс, які заклала моя мама у маё імя. Які? Ярмолович заклаў сэнс, што ён лічыў Усіслава Чародзея, князя, цэнтральнай фігурай гісторыі Беларусі. У прынцыпе, гэта такая самая моцная цэнтральная фігура нашай гісторыі. І таму ён палічыў класным, вартым назваць свайго сына ў гонар Усіслава Чародзея. Моя мама зрабіла тое ж самае. Яна сама з Полацку. Яна нарадзілася ў Полацку, там адвучылася. Яна вельмі любіла гісторыю Полаччыны. Потым яна пераехала у Менск. Но яна сама з Полацку. І яна таксама ў гонар Усіслава Чародзея з тым жа пасылам, што гэта такая важная постаць у нашай гісторыі, вырашыла назваць мяне Усіславам. Таму вось гэта тое, што мяне звязвае з сынам Ярмоловича. Ось. Не, ну правда ж, хіба не? По-моему, тут ёсць сэнс. Так. Я думаю, што там неяк пра хрэснікі ці штосьці падобнае. Не хрэснікі. У мяне няма свяцкіх каранёў з Ярмоловичам, калі я мог сваю інтрыгу так стварыць уражанне. Не, няма. Просто вось такая цікавінка. Таму
чаму я так вырашыў на гэта звярнуць увагу, тому што калі я пра гэта даведаўся, калі я рабіў выпуск на YouTube, ну слухайце, мне стала утрая цікавей рабіць гэты выпуск, таму што ну неяк маральна я з Ермаловічым зблізіўся, напраўду, вельмі так маральна зблізіўся. Там вось яго было двое дзяцей, Алена і Усяслаў. Праўда, што лёс яго сына быў ну такі трагічны, таму што ён меў гэта быў чалавек з інваліднасцю, ён не мог самастойна вучыцца, самастойна працаваць і ну да яго ўсё яго жыццё за ім даглядалі бацькі. Да самай сваёй смерці это бацькі даглядалі, да сваёй смерці даглядалі за сынам. Ну гэта досыць трагічна. Досыць трагічна. Так. Мяне пытаюць, калі не вельмі цяжка, ці зможаце пачытаць мае каментары вышэй? Так, я да каментароў чата вярнуўся, давайте зараз. Просто была досыць такая вялікая пауза паміж маім расказам пра зрок, і давайте зараз я так дам вам інфармацыі, і потым я вярнуся да чата. Я вам расказваў пра зрок Ермаловіча, пра тое, што яму прыходзілася чытаць вось так, літаральна, з лупай у руцэ і ў адлегласці 5-3 сантиметраў, для таго, каб зноўку, як я і казаў сёння, скласці пэўнае ўражанне. Навошта складаць гэта пэўнае ўражанне? А для таго, каб вы уявілі, наколькі яму было складана ў прынцыпе рабіць тое, што ён рабіў. Вось уявіце, Мікола Ермаловіч меў 2 дзяцей. У Слава яго сына была інваліднасць. Бо гэта трэба яшчэ больш грашэй, чым звычайна. Тое, што я не ўзгадаваў у выпуску, здаецца, так, я не ўзгадаваў, у яго была пенсія, давайте зараз, каб не памыліцца, я гэту інфармацыю вычытаю. Таму што я сёння узгадаваў, ён працаваў педагогам у Койданаве, у Маладзечне, за мяжою у глыбі Расіі, калі была Другая светная вайна. Але зноўку праз зрок, праз інваліднасць па зроку ён працаваць не мог. Працягваць працу педагогам ён не мог. Хаця зноўку у плане фізычнасці ён быў вельмі такім чалавекам дужым у плане у тым, што, як я сёння расказваў, што раніцу ён рабіў фізкультуру, прымаў халодны душ і мог падоўгу гуляць па горадзе. Ну вось, у яго была пенсія 67 рублёў. 67 рублёў. Гэта важны момант. Чаму? Таму што прыгадайма, я вось такі прыклад бачыў у інтэрнэце, у часопісе «Наша гісторыя», як Міколу Ермаловіча параўноўваюць з брытанскім Стывенам Хокінгам, які меў аміятрафічны склероз. Складанае слово, правда? Дакладней, складаная хвароба, каб яе ўявіць. Давайте я загуглю, каб вы маглі уявіць. Вось як Стывен Хокінг выглядаў у маладосці, а вось як у канцы жыцця. Вось. Стывен Хокінг, ён выглядаў вось так у маладосці, а вось так у канцы жыцця. То бок, каб было зразумела, што гэта за хвароба. Чалавек не мог у прынцыпе рухацца,
А, Наколькі я памятаю, ён мог вырашыць толькі некалькімі пальцамі. І уяўляеце, пры такой умове чалавек змог стаць сусветна вядомым, то бок ён атрымаў сусветнае прызнанне і адпаведна фінансавае забеспячэнне. Мікола Ярмаловіч таксама са складанай сітуацыі, то бок ён не мог працаваць. У яго была пенсія 67 рублёў, гэта не так шмат насамрэчы. У яго двое дзяцей, адзін дзіцёнак інвалід. У яго была жонка, сям'ю трэба забяспечваць. І пры такіх акалічнасцях ён свой першую кнігу па слядах аднаго міфа, вось сёння мы будзем яе абмяркоўваць, чым яна важна і якія канцэпты важныя, сёння гэта база грунт, а якія сталі міфам, метаміфам, якія ўжо даўно разбілі. І сваю кнігу, давайте я вярнуся да Ярмаловіча. Сваю кнігу Ярмаловіч напісаў ужо маладзечне. Ён з Койданава пераехаў маладзечна, і пэўны час дабірацца да Менску ён не мог, таму што не было рэгулярнай электрычцы. Ён напісаў свой бестселлер нават не выязджаючы з маладзечна. То бок ён хадзіў штодня да мясцовай бібліятэкі, перачытаў скажем так, як правільна падабраць слова, што ён зрабіў? Хай будзе пералапаціў все кнігі, якія толькі магчыма. Мазоліў вочы мясцовай бібліятэкарцы толькі так. І толькі высілкамі мясцовай маладзечанскай бібліятэцы ён напісаў свой бестселлер па слядах аднаго міфа. І ўжо потым, дарэчы, гэту кнігу ён пісаў 10 год, з 58-га, здаецца, па 68 год, і тое яна ляжала ў выніку ў стале, таму што яна такая была досыць, слухайце, досыць для свайго часа рэвалюцыйная, таму што секундачку, выбачаюся, мне другі манітор зараз выключыцца, ён мне патрэбны, каб бачыць чат. Секунду, ставлю манітор. Так, гук ёсць, не згубіўся. Так, ноутбук я ўратаваў. Так, на чым я спыніўся, панове? На чым я спыніўся? Мне бывае цяжка так, калі я спыніў свой расказ, так вяртацца да таго, што я на чым спыніўся. Таму што мне лёгка бывае увайсці ў такі кураж расказу і на ім як бы выцягваць. Так, на чым я спыніўся, панове? На чым я спыніўся? Аднака, я расказваў... Успомніў. Ярмаловіч не мог выдаць сваю кнігу, бо яна была вельмі рэвалюцыйнай. 58 па 68 год, 68 ён сканчвае, і каб вы разумелі, у суседняй Украіне савецкай ішлі рэпрэсіі літаратараў. Гэта адна з прычын, чаму ён не мог выдаць кнігу. Давайте я вам пакажу аднаго літаратара. Васыль Стус. Гэта украінскі літаратар,
перакладач, там публіцыст, празаік. Э, Чалавека затрымалі. Ён апынуўся ў турме, яго арыштавалі. Так, зараз, секунду. Што з мікрафонам? Раз. О, зараз добра. Дык вось. Давайте мікрафон трошки. Раз. О, ось так. Василя Стуса затрымалі, арыштавалі. І у турме, каб я вас не паблытаў, ён, здаецца... Так, зараз. Дзесьці тут мусіць быць. Так, магчыма, вы дзесьці бачыце прычыну, потому што я так ужо вачмі не бачу, бо так шмат тэксту не магу заўважыць. Але вось, Васыль Стус. Ён у турме загінуў. Гэта украінскі літаратар, які на той час быў такім досыць, вядомым, асноўным з украінскіх літаратараў. Ён у турме гіне. І гэта все бачылі нашыя беларускія літаратары, аўтары, гісторыкі. І таму многія баяліся нешта альбо лішне сказаць, альбо пярэчыць афіцыйнай гістаграфіі. А на секундачку, якая савецкая гістаграфія была, існавала? Яна, калі, дарэчы, украінскаму боку, вось украінскай савецкай рэспубліцы хаця бы пакінула трошкі, хоць і ўрэзана, але трошкі перыяд Кіеўскай Русі і казаччыны, таму што казаччына падавалася як такая антыпольская з'ява, і гэта савецкая ўлада падтрымлівала. А Кіеўскую Русь яны пакінулі ў фармаце прывязкі да Расіі, зручна, так? Але ж пакінулі. Беларусам ж ні калева, ні халеры не пакінулі. Мы можам прыгадаць, канешне, Каліноўскага Кастуся, пра яго здымалі фільм у Менску, таму што не маглі зняць у Вільні. І яго асобу выкарыстоўвалі як антыцарскага, монархічнага паўстанца. Але гэта, ведаеце, гэта адна асоба. Я ж кажу пра цэлыя перыяды гісторыі. Беларусам не пакінулі нічога. А што пакінулі? А пакінулі тое, што Ермаловіча абурыла настолькі, што ён гэта запомніў яшчэ са школьных часоў, і гэта балела да самага, напісання кнігі і наступных кніг, пакуль ён сам гэту праблему, скажам, не паспрабаваў вырашыць. А то, што нам пакінулі, гэта кароткую згадку, што балцкія племёны, літоўскія племёны захапілі продкаў беларусаў, і ўсё. То бок беларусы падаваліся ў савецкай гістаграфіі, прычым беларускія школьнікі гэта вывучалі. Гэта было ў савецкіх школьных падручніках. Што яны вывучалі? А тое, што беларусаў раптам там дзесьці ў сярэднявеччы захапілі літоўцы. А чаму захапілі? А таму што мангола-татарскае нашэсце. А што далей? Далей беларусы гаротнікі, сяляне, у лапцях адних не мелі ні элітаў, ні свайго справаводства, ні сваёй дзяржавы. Потым іх захапілі, дакладней нашых продкаў захапілі палякі. Потым
Дарэчы, гэта мне вельмі падабаецца. І чамусьці пра гэта ніхто не ўзгадвае. І, дарэчы, чамусьці ніхто не прыкмячае, што Расія, дарэчы, сёння афіцыйная, ну, афіцыйная Расія, як яна ліча? Яна ліча, што беларусы за часамі расійскай імперыі былі павернутыя да брацкага народа. А што адбылося за часамі савецкай улады? Зноў павернутыя? А што адбылося? Атрымалася, што сама савецкая расійская ўлада нас вызваліла ад сваёй жа расійскай улады, толькі манархічнай, і навязала нам іншую расійскую ўладу. Цікава. Дык вось, Ярмаловіч всю гэтую брахню хацеў, разбіць. І праз тое, што яго кніга рэальна разбівала гэты міф, таму што, все гэты міфы, яны ні на чым не грунтуюцца, яны разбіваюцца за секунду. Ён як рабіў? Па-першае, сама кніга поўнасцю ляжала ў стале. Доўгія гады, да самых 90-х гадоў, 91-га, пакуль Беларусь не здабыла сваю незалежнасць. Дарэчы, я вельмі свядома ўжываю слова «здабыла», а не атрымала, як гэта бывае, дарэчы, часам у інтэрнэце гэтым, калі людзі пішуць, што Беларусь атрымала, там, з небёсаў яна ўпала. Не ўпала, здабыла. Трэба казаць правільна. Таму што былі пэўныя дзеячы, канкрэтна гэта дэпутаты незалежнасці, іх канкрэтная колькасць, у тым ліку ім дапамагалі беларусы, які выходзілі на мітынгі да дома Верхоўнага Савету, гэта таксама мела ўплыў. Пэўны ўплыў у пэўны перыяд, потому што потым згубіла. Гэта все мае вялікае значэнне. І Мікола Ярмаловіч таксама ускосна на гэта паўплываў. Як ускосна? Таму што, глядзіце, на Ярмаловіча паўплывала тое, што ён заспеў у 3 класе да 3 класа чытанку Некрашевіча і граматку Язэпа Лёсіка. Ён заспеў, што там у падручніках па гісторыі пішацца пра нейкую заваёву літоўцамі беларусаў, і што мы былі гаротнікамі ўсю гісторыю. І нас нехта там захопліваў пастаянна. А мы нікога, і мы пастаянна былі такія захопленыя, да? Вось так вось, прывязаныя, связаныя. І гэта натхніла Ярмаловіча на ўсё жыццё. Дык ён жа такім жа чынам натхняў беларускую інтэлігенцыю, і тых же дэпутатаў незалежнасці ён таксама натхняў. То бок, гэта вельмі важны фактар. Натхненне, то бок людзі, якія ўмеюць натхняць сваю працу, то бок паказваць. Глядзіце, мы класны, мы беларусы маем сваю гісторыю, мы вартыя, мы годныя. Гэта тая праца, якую прарабіў Ярмаловіч. Але як ён выдаваў сваю кнігу? Ён, дарэчы, выдаваў яе часткамі. Тое, што было выдаваць бяспечна. У форме гутарак. Там ён такія лістоўкі. Ён узяў за ўзор мінта мужыцкую праўду Касця Каліноўскага. Вывучаюся. І у гэтых гутарках, гэта уласна назва лістовак, ён дзяліўся сваімі думкамі пра гісторыю, пра цяперашнюю палітычную сітуацыю, грамадскую сітуацыю, друкаваў свае вершы. Адзін верш я вам прачытаў у выпуску, дзе ён узгадваў Касця Каліноўскага, вельмі моцны верш. Вот на беларускай паліцы можна знайсці яшчэ некалькі вершаў. Давайте я прачытаю, і мы пойдзем далей. Мікола Ярмаловіч ля замчышчаў даўніх. Невесёлыя думкі маркоцяць мяне, калі бачу я замчышчаў даўніх вышыні. Там кавалася слава маёй старане, там калісьці былі нашай волі цвярдыні. Ды ў віхурах векоў не ўтрымаліся там, і спаўзлі мы на ніз, у бяслаўе ўпаўшы. І як далёка нам, не сённяшнім ціхім рабам, ды грымотных вышыняў
мінуўшчынай нашай. Ведаеце, вось верш акурат на злобу дня. На злобу дня. Ён прымушае задумацца. Так што, калі вам верш спадабаўся, раю вярнуцца. Ён дае такую глебу паразважаць. І другі верш. Чужыя кветкі на нашым полі. Чужыя кветкі на нашым полі. Чужыя зоркі ў нашым небе. Чужыя кветкі нам душы труцяць. Чужыя зоркі нас з тропаў зводзяць. Чужыя кветкі хутчэй мы вырвем. Чужыя зоркі смелей мы згасім. Свае засеем мы кветкі ў поле. Свае запалім мы зоркі ў небе. Свае нам кветкі душу уваскросяць. Свае нам зоркі шляхі пакажуць. Выдатны верш, ён такі завуаліраваны, які акурат і паказвае, указвае на дзейнасць Ярмаловіча, што ён хацеў разбурыць міфы, то бок ён піша чужыя кветкі, чужыя зоркі, чужыя кветкі, зоркі на нашым полі, на нашым небе. Свае зоркі нам шлях пакажуць. Выдатны верш, ён вельмі прыгожы, вельмі сімвалічны. Таму, калі вы пра яго не ведалі, калі ласка, бярыце і нават можаце завучваць на памяць. Дарэчы, вучыць вершы на памяць вельмі вартая рэч, таму што памяць гэта такая рэч, якая, калі яе не трэніраваць, яна дэградуе і псуецца. Таму, напрыклад, я раз-пораз люблю браць некаторыя вершы. Я беру тыя вершы, які мне вельмі эмацыйна падабаюцца, таму што я все вершы проста таму, што яны толькі там, допустим, пэўнага аўтара, ці толькі таму, што яны беларускія, не бяру. Все вершы вывучыць немагчыма. Ды і без эмацыйнай прывязкі таксама, будзе вучыцца невесела. Вось, напрыклад, адзін з маіх улюбёных вершаў, гэта «Ты, мой брат, каго зваць беларусам». Я ведаю выдатна на памяць і заўсёды чытаю, таму што ён мне заўсёды рэзануе ў сэрцы. Таму я вельмі раю яшчэ выбіраць вершы, якія пасуюць вам, вось, па вашаму эмацыйнаму стану. Вось. Тады яны будуць вучыцца лёгка і добра. Так. І вось такія вершы, Мікола Ярмаловіч друкаваў у гутарках, друкаваў, дарэчы, падпольна. Я узгадваў, што ён у выпуску, ён набыў друкарку «Масква». Уласна, давайте я, можа быць, калі захаваўся здымак, адкрыю здымак «Масквы». І ён, здаецца, у мяне быў. Так, пакуль што я бачу толькі выразаны здымак. Можа такі, давайте. Ці гэта не ён? О, ёсць. Вельмі, дарэчы, цікавы працэс, як ён друкаваўся, таму што гэта, вядома, было падпольна. Таму што Ярмаловіч, ён быў прыхільнікам менавіта такой, ведаеце, асцярожнасці. Ён быў перакананы, што беларусам, зноўку, вось я сёння расказаў, я пра гэты факт, пра Васаля, украінскага пісьменніка, не казаў у выпуску. І Ярмаловіч все гэта бачыў і выдатна разумеў, што у суседняй Украіне ідуць рэпрэсіі. Выбітны украінскі пісьменнік загінуў у турме. І ён гэта выдатна разумеў. І ён быў прыхільнікам тактыкі, што ў такіх неадэкватных, шалёных рэальнасцях не трэба як бы лезці на ражон. Што трэба ціхенька, асцярожна рабіць сваю справу, але рабіць неўхільна. Гэта яго словы.
Друкарку прыдбаў не ён сам. Не ён сам, яго сябры ў Смаленску. І так, як вядома, у гэтай друкарцы не было беларускіх літараў, і яму падпольна таксама іх перараблялі, тому што зноўку все друкаркі былі на ўліку КДБ. Все друкаркі былі на ўліку КДБ. І калі нейкі тэкст, які не падабаўся савецкай уладзе, з'яўляўся у грамадскім ужытку, вядома, можна было ўстанавіць, якой друкарцы і, адпаведна, якому чалавеку гэта належала. Вось, падпольна друкавалі, прычым друкаваў нават, рабілі улёткі яго сябры дома, нават не сам Ярмаловіч, яму дапамагалі. Таксама вельмі важны момант, што Ярмаловічу многім дапамагалі яго сябры. Падпольна, дзесьці дома, і магчыма, без сяброў ён бы нават сам не здолеў бы ўсё рабіць сам, таму што улёткі, гутаркі, там вялікія тыражы для аднаго чалавека выпускаліся, направду. Выпускаліся пастаянна, увесь часна, і ў выніку яго гэтак ды і выклікалі ў КДБ. Прычым маладзечынская, ён жыў у Маладзечні, ён ездзіў з Маладзечна ў Менск і назад. Пра гэта я, дарэчы, узгадаў, што у КДБ яго ледзь не схапілі, скажам так, за тое, што патрабавалі: пакажы нам усю працу, якую ты публікуеш, тому што яны все чыталі, яны бачылі, што ён публікуе ўрыўкі, і у тым ліку гістарычныя, і яны разумелі, што ён там нешта піша. А гэта акурат урыўкі з кнігі «Па слядах аднаго міфа». Яны хацелі атрымаць поўны рукапіс, каб ён прынёс ім поўны рукапіс, і яны яго вычыталі. Ярмаловіч цалкам добра разумеў, што гэта 100% турма, 100% турма. Ён казаў, што ён, все, што ён вычытаў, все, што ён знайшоў, ён надрукаваў у гутарках, все ёсць у вольным доступе. Яго адпусцілі. Але гэта такі досыць такі, склізкі момант, на якім ён мог трапіцца. Але болей склізкі момант і досыць такі уражвальны, што калі, дарэчы, запусцілі, я сёння ўзгадаў, што па слядах аднаго міфа ён напісаў Маладзечні, таму што не было рэгулярнай электрычкі да Менску. Але калі я запусцілі, ён пачаў пісаць наступныя кнігі. У тым ліку вось кніга пра перыяд Полаччыны, Полацкага княства і гэтак далей. Вялікае княства літоўскае. Ён пачаў... Як жа тыя кнігі? Давайте я вам покажу. Яны дзесьці тут мусяць быць. Вось. Старажытная Беларусь. Полацкі і навагародскі перыяды, і потым была другая кніга выдання, ўжо перыяд Вялікага княства літоўскага. І вось гэтую кнігу ён ужо пісаў у Менску. Ён ездзіў у Менск, і у Менску ён засіджваўся з 10 до 18 гадзін у бібліятэцы, і прычым, калі ён не трапляў на электрычку, прыходзілася нават начуваць на вакзале. На вакзале начуваць. І яго нават часам забіралі у міліцыю за тое, што ён начуваў нібы як бяздомны на вуліцы. Хаця ён прапусціў толькі электрычку. Так, калі была магчымасць, ён мог начуваць у знаёмых, калі не было такой магчымасці, ён нават начуваў на вакзале. І калі ён ўсё ж такі на электрычку трапляў, што было потым? Ён прыязджаў дамоў, вяртаемся да таго пытання, што у яго ёсць двое дзяцей, і яго сын Уцьслаў інвалід. Ён яшчэ зарабляў, акром таго, што яго ёсць пенсія ў 67 рублёў, чаго не хапала, моцна не хапала, ён яшчэ 5 гадзінаў склейваў кардонныя скрыначкі для бібліятэкі.
Такая была праца, у прынцыпе, яна была досыць распаўсюджаная для людзей з інваліднасцю, які не маглі працаваць на звычайнай працы. Напрыклад, зноўку Ермаловіч быў педагогам, і так як ён не мог працягваць працу педагогам, для яго прадставілі такую падпрацоўку. І ведаеце, гэта ўсё мяне, калі я і чытаў, і пісаў сцэнар, гэта наколькі ўразіла, і я гэта ўсё і ў выпуску, і зараз расказваю, каб вы ўявілі, каб вы проста адчулі, наколькі гэта было каласальна складана, наколькі гэта быў шалёны каласальна цяжкі, скажем так, каласальна цяжкая праца. Таму што, ну, уявіце, па слядах аднаго міфа ён пісаў 10 год. Гэта колькі вытрымкі ў чалавека, пісаць кнігу 10 год, вычытваць, хадзіць, пастаянна пісаць. І потым ён ездзіў у Менск пры гэтым. Да 10 трэба было прыехаць у Менск. Перад гэтым трэба было дома парабіць справы, а ён, дарэчы, цікавы момант. Мікола Ермаловіч праз тое, што меў інваліднасць зрокавую, ён не быў побытавым інвалідам. Ведаеце, такі ёсць тэрмін сучасны побытавы інвалід. Ён такім не быў. Ён падумаў, па-першае, рабіў тое, што мог паспець зрабіць, а па-другое, ён пастаянна нешта новенькае дамоў купляў. Менавіта ў сям'і Ермаловічаў першым з'явілася вакол усіх сем'яў маладзечне першая там пралка, фотоапарат, радыё. І все такі навінкі, які толькі з'яўляліся, яны з'яўляліся ў яго сям'і. Таму што Ермаловіч не піў, ён не паліў цыгарэт, яго жонка Лідія таксама не паліла цыгарэт і не піла, і яны добра так эканомілі. Яны не куплялі лішняга, яны не мелі кепскіх звычак, і яны адкладвалі грошы, куплялі нешта класнае. Напрыклад, фотоапарат. Ён меў фотоапарат, ён фотаграфаваў, і гэта пры умове, што ў яго быў кепскі зрок. Ён быў вельмі актыўным, і ён увесь часна пры любой акалічнасці, дакладней магчымасці, яшчэ і даваў драбака, ляцеў на беларускія імпрэзы. Ён не прапускаў аніводнай. То бок, акром усяго гэтага, ён яшчэ намагаўся наведваць беларускія імпрэзы, які былі ў дасяжнасці маладзечна. То бок, куды можна было даехаць. І вось у такім тэмпе ён прыязджаў у Менск. Уяўляеце, з 10 до 18 сидзеў у мясцовай бібліятэцы. І нават тую частку, дзе ён сидзеў, засіджваўся і занатоўваў тое, што ён знайшоў інфармацыю, нават тады празвалі Ермаловічская зала. Такая цікавая назва. Ермаловічская зала. То бок, месца замацавалася за ім. Абедаў ён у мясцовай такой сталоўцы, кафетэрыі. То бок, абеды не прапускаў, але абедаў. І далей ішоў працаваць. Ермаловіч мог, дарэчы, дапрацавацца да самай смерці. Былі некалькі выпадкаў, калі ён мог загінуць. І вось адзін такі выпадак быў у гэтай самай Ермаловічскай залі. Я бы хацеў зараз гэты момант знайсці, потому што не хачу памыляцца, не хачу даваць неправільную інфармацыю.
Ну вось. Калі Ермаловіч чарговы раз працаваў за кнігамі, вычытваў, занатоўваў, у яго здарыўся прыступ апендыцыда. Супрацоўнікі бібліятэкі вельмі хутка зарыентаваліся і паклалі яго на стол. Дакладней, ну так, правильно, насунутыя сталы разам. Угу. І выклікалі хуткую. Калі б яны прамарудзілі, не хутка адрэагавалі, зарэагавалі, Ермаловіч мог загінуць літаральна за працоўным месцам. Уяўляеце? Уяўляеце, што адбываецца? Якую, з аднаго боку, каласальную працу рабіў Ермаловіч, пры якіх акалічнасцях, і пры ўмове, што ён мог загінуць, памерці, ну не загінуць, памерці, гэта яшчэ болей ўражвае, наколькі гэты чалавек выбітны. Наколькі у яго моцны дух, моцны гарт, што ён рухаўся наперад. Тому што, напрыклад, цалкам нармальна для нас, сучасных такіх людзей, моладзі, што мы адцягваем сваю ўвагу на нейкія розныя раздражняльнікі. Гэта тэлефон, гэта тык-ток, гэта інстаграм, гэта твітер, гэта гульні камп'ютарныя. Пэўна, хтосьці з вас таксама любіць камп'ютарныя гульні. Я і сам бывае так, што магу сесці пісаць сцэнар. Зараз такога няма, у мяне было, я з гэтым змагаўся. Мог сесці пісаць сцэнар, і праз тое, што не мог доўга сканцэнтравацца, я пішу другую гадзіну, трэцюю, і нармальна, калі ты стамляешся, гэта пайсці прагуляцца, напрыклад. Палежаць. Дарэчы, вельмі раю ляжаць з заплюшчанымі вачмі. А я, як гэта неправільна рабіць, мог залезці ў тэлефон, пракрасцініраваць, альбо запусціць нейкую гульню на камп'ютары. Пасля 2-3 гадзін напісання сцэнара. І гэта неправільна. Гэта тое, з чым я вырашыў змагацца, таму што гэта забірала, па-першае, гэта не адпачынак, гэта наадварот мяне стамляла, таму што правільны адпачынак гэта палежаць заплюшчанымі вачмі, альбо прайсціся на вуліцы пагуляць, можна праехацца на ровары. Дарэчы, я абажаю ездзіць на ровары, у мяне ёсць тут свой ровар у Кракаве, таму я ездзіць абажаю, нават больш, чым хадзіць, і больш, чым бегаць, нашмат больш. І вось. Таму я, напрыклад, гульні, якія забіралі ў мяне час, паўдаляў. На халеру паўдаляў, каб яны не забіралі мне час і мою энергію. Таму я больш не гуляю у гульні. Крый Божа. І я, дарэчы, стаў сябе выдатна адчуваць. Дык вось. Вось мы, сучасныя людзі, нам прыходзіцца змагацца з тэлефонамі, з гульнямі. Думаеце, раней не было ніякіх праблем? Не было гульняў і не было праблем? Так людзі пілі. Пілі гарэлку, пілі іншы алкаголь, самі гналі тую гарэлку. І гэта нейкая такая была тагачасная, скажем, уцяканне ад рэчаіснасці, можна так назваць. Альбо пракрастынацыя, альбо адпачынак, які станавіўся злаякасным. Такое магло быць. Альбо, калі гэта не алкаголь, калі гэта не такі кепскі прыклад, людзі пасля працы хацелі, напрыклад, нармальна адпачыць, палежаць на канапе, на ложку, чымсьці іншым заняцца. Ужо былі тэлевізары, паглядзець тэлевізар. Тэлевізары былі, дарэчы. Сёння ў нас тэлефоны, раней тэлевізары у людзей былі. Такі квадратныя. Ось, можа быць, госці яшчэ захаваўся. У маім дзяцінстве быў квадратны тэлевізар з такімі дискамі, не дискамі, як-то такія
прамавугольныя, як это называецца, я ўжо забыў, як называецца, касеты былі. У маім дзяцінстве яны яшчэ былі. Касеты і тэлевізор такі вялікі. І вось Ярмаловіч не цягаў увагу на некую лухту. То бок толькі альбо праца для сям'і, альбо толькі праца дзеля будучыні беларусаў. Іншага выбара не было. Ну, у якасці адпачынка максімум гэта наведаць імпрэзу. І тое звязанае з беларушчынай. То бок не нешта там іншае цікаўнасці, там, я не ведаю, не звязанае з беларушчынай, не, толькі беларушчына. І гэта ўсё ўражвае. Таму што вынікам прац яго гэта не проста кнігі. Старажытная Беларусь у 2 выданнях, гэта полацкі, навагародскі перыяды. Гэта не толькі па слядах аднаго міфа, гэта не толькі потым выйшла пасля яго смерці кніга «Великое княство беларускае». Это не проста кнігі. Праз тое, што за савецкім часам панавала савецкая гістаграфія пра гаротных беларусаў, які не мелі ніколі сваёй дзяржавы, сваіх элітаў, тагачасныя савецка-беларускія навукоўцы, у тым ліку у галіне гістаграфіі, яны цкавалі Ярмаловіча за яго занадтую смеласць. То бок, калі адбывалася некая імпрэза, звязаная з гісторыяй Беларусі, з яго проста кпілі. Не хацелі даваць слова. Кпілі, смяяліся, не ўспрымалі сур'ёзна. І праз такое стаўленне яму прыходзілася праходзіць. І толькі, уявіце, к 91 году Ярмаловіч атрымаў усебеларускае прызнанне, афіцыйнае. Таму што аказалася, пакуль усе гэтыя гісторыкі савецка-беларускія, якія знаходзіліся ў камфортных умовах, хаця можна зразумець, людзі баяліся трапіць у турму. Это можна зразумець. Але ж пакуль яны баяліся і знаходзіліся у утульных умовах, Ярмаловіч, не боючыся, працягваў сваю працу. І аказалася, што яго працы па здабыцці незалежнасці Беларусі аказаліся адзінымі увогуле канцэпцыямі такімі цэльнымі па гісторыі Беларусі. Таму што можна прыгадаць, што раней быў Вацлаў Ластоўскі, быў Донар Запольскі, які таксама выдавалі свае такія цэльныя канцэпты гісторыі Беларусі, і яны былі выбітныя на свой час, яны былі класныя. Але яны былі рэпрэсаваныя. Іх кнігі былі забароненыя, былі спаленыя, знішчаныя, іх потым толькі аднавілі за часамі незалежнасці Беларусі. Яны былі невядомыя. А Ярмаловіч, той чалавек, які, скажам, увайшоў, у час адраджэння Беларусі з цэльнай канцэпцыяй гісторыі Беларусі. І самае галоўнае, што ён зрабіў, самае проста каласальна важнае для нас, беларусаў, ён урэшце разбіў міфы, пра заваёву літоўцамі беларусаў. Ён даказаў, што вось той хіп, які існаваў у гэтай канцэпцыі пра заваёву. Таму што весь канцэпт, міф, ён будаваўся на тым, што літоўцы захапілі продкаў беларусаў, таму што было мангольска-татарскае нашэсце, якое паслабіла полацкую ўладу, полацкае княства і іншыя беларускія княствы. Там падуладныя полацкаму княству, іншыя княствы. Мікола Ярмаловіч даказаў, што не. Ні халеры. Не. Полацкае княства не зазнала мангола-татарскае нашэсце. Манголамі тут і не пахла, на секундачку. Іх не было тут. Ён даказаў, што
Вялікае княства літоўскае гэта не чужое для нас утварэнне, як нам намагаліся гэта навязаць, а ён створыў канцэпт, што вялікае княства літоўскае гэта беларускае ўтварэнне, што Міндоўг быў наймітам на Наваградку, то бок гэта менавіта канцэпцыя Ермаловіча. Наваградак стаў першую сталіцаю вялікае княства літоўскага, і адпаведна Наваградак быў у сваім эканамічным росквіце, і ён запрасіў Міндоўга княжыць, і адпаведна Наваградак з прыходам Міндоўга пачаў збіраць, далучаць да сябе беларускія княствы, землі, і такім чынам узнікла вялікае княства літоўскае. Таксама ў канцэпт Ермаловіча выходзіць пра месцазнаходжанне гістарычнай Літвы. В прынцыпе, гэта карцінка, дарэчы, вядомая, вы яе, напэўна, і так бачылі. Ніхто не бачыў, я пакажу. Так. Это па канцэпцыі Ермаловіча. Ермаловіч у прыватнасці грунтаваўся на тым, што ён глядзеў, дзе знаходзіцца тапаніміка, звязаная са словам Літва. Асноўна Літва, літвіны. І грунтаваўся на гэтым. Дакладней, грунтаваўся на гэтым. Ермаловіч сваімі працамі што ён зрабіў? То бок, тыя канцэпты, якія я агучыў, гэта самыя асноўныя такія канцэпты Ермаловіча. Штосьці з гэтага стала базай на сёння, грунтам, а штосьці з гэта было разбіта і засталося міфам. Альбо часткова, альбо поўнасцю, альбо спрадзела іншы міф. Што, напрыклад? Ермаловіч разбіў міф, што літоўцы, літоўскія племёны захапілі беларускія племёны, то бок продкаў беларусаў. Ён даказаў, што гэтага не было. Але ён парадзіў новы міф, іншы міф, ужо, скажам, беларускі міф, што гэта беларусы захапілі літоўцаў. На сённяшні дзень пануе канцэпт, што ніхто нікога не захопліваў, што балцкія і славянскія племёны, то бок гэта крывічы, суіснавалі мірна. Гэта сённяшні канцэпт, які існуе афіцыйна, з якім працуюць сённяшнія беларускія гісторыкі, што балцкія славянскія племёны, яны суіснавалі мірна. І мірным шляхам было ўтворана вялікае княства літоўскае. Ніхто нікога не далучаў, менавіта вайсковым чынам, ніхто нікога не захопліваў. Вялікае княства літоўскае ўтварылася натуральна. Натуральна, і на сённяшні дзень даказана, што тыя ж балцкія племёны, якія рабілі набегі, яны ніколі не рабілі набегі, напрыклад, на землі крывічоў, драгавічоў, радзімічоў. Яны рабілі набегі, напрыклад, на землі сучаснай Украіны, але ніколі на землі сучаснай Беларусі. Вось такі цікавы момант. Ермаловіч жа спарадзіў міф, што ўсё ж такі крывічы захапілі літоўцаў, але не захоплівалі. Вось. Но пры гэтым ён даказаў важнае. То бок база грунт літоўцы беларускіх продкаў не захоплівалі. Гэта важна. Гэта важны міф, які важна было разбіць, які нас прыніжаў нашу гістарычную годнасць. Ды проста не быў праўдай. Быў толькі міфам. Што яшчэ сталася міфам? Ёсць праблемы з лакалізацыяй. Таму што Мікола Ермаловіч грунтаваўся выключна на, асноўна на тапаніміцы, дзе яна базавалася. Пытанне ў тым, што тапонім Літва,
яна у тым ліку лакалізавалася не толькі ў гэтай частцы мапы. От я чытаў, што ў тым ліку і на тэрыторыі сучаснай Украіны. Ну, то бок гэта паказвае, што нешта ў гэтай тэорыі не так. То бок лакалізацыя гістарычнай Літвы, яна недакладная. Але тое, што мае сэнс, тое, што Ярмаловіч даказаў, і гэта база і грунт, это тое, што гісторыя гістарычнай Літвы, Вялікага княства Літоўскага, гэта і наша гісторыя. Гісторыя сучаснай Беларусі. То бок гэта важны момант, гэта наш падмурак. Вось яшчэ такая цікавінка. У 90... Калі там Канстытуцыю Беларусі прымалі? 94-й, здаецца. Зенон Пазняк нават спрабаваў, каб у Канстытуцыю Беларусі дадалі такі адсылку, што Рэспубліка Беларусь вядзе свае карані ад Беларускай Народнай Рэспублікі і ад Вялікага княства Літоўскага. І гэта было б вельмі класна, моцна, вельмі важны крок, калі б гэта здарылася. Але, на жаль, не здарылася. Такую адсылку не дадалі Канстытуцыю, як і дадалі, дарэчы, прэзідэнцкую пасаду, што было вялікай памылкай, як аказалася. Я думаю, што гэта таксама была памылка, што гэтую адсылку не дадалі. Дык вось, пераемнасць, яна вельмі важная. Паказаць пераемнасць, што Рэспубліка Беларусь незалежная вядзе свае карані ад Беларускай Народнай Рэспублікі і ад Вялікага княства Літоўскага. Гэта тое, што Ярмаловіч даказаў. Так, пераемнасць ёсць. Гэта наша спадчына. То бок, як мы бачым, у канцэпцыях Ярмаловіча, як ёсць нешта такое грунтоўнае, тое, што мае сэнс на сёння, так і тое, што недасканалае. А тое, што недасканалае, яно зразумела, тому што Ярмаловіч, зноку, па слядах аднаго міфа вяртаемся, і ён напісаў, не выязджаючы нават маладзечна. А новыя кнігі, наступныя, ён напісаў ужо з дапамогаю менскіх архіваў. Магчыма, сітуацыя была бы іншай, калі б ён меў магчымасць выехаць у Польскую Народную Рэспубліку ПРЛ, але ён не мог выехаць. Калі б ён мог выехаць у Савецкую Літоўскую Рэспубліку, але не мог, таму што туды з маладзечнай электрычкі не хадзілі. То бок, калі б ён мог даехаць да Вільні, да віленскіх архіваў, сітуацыя магла быць яшчэ лепшай. То бок, кардынальна лепшы, то бок ён мог яшчэ больш накапаць інфармацыі, болей дасканала падысці да лакалізацыі. Лакалізацыі, у тым ліку, гістарычнай Літвы, племёнаў. Такой магчымасці не было, тому што ён быў вельмі абмежаванай інфармацыяй, і інфармацыя тая была недасканалая. Гэта варта разумець, і гэта важна. І ёсць людзі, якія кажуць, што Ярмаловіч працаваў з такімі недасканалымі крыніцамі, і значыць, яго працы гэта нішто, нічога не значыць. Гэта не так, таму што з аднаго боку, праўда, што яго працы недасканалыя, яны маюць хібы. Змагаючыся з аднымі міфамі, ён ствараў новыя, як, напрыклад, то, што продкі беларусаў захапілі літоўцаў, чаго не было. Але важна тое, што ён дамогся сваімі працамі. Гэта чалавек, які першы, скажам, ён стаў першым чалавекам у нашай гісторыі, які ўвогуле нацыяналізаваў гісторыю Літвы. То бок ён зрабіў такім чынам, каб нацыяналізаваць гісторыю Вялікага княства Літоўскага. То бок ён выканаў гэтую задачу. Ён даказаў, што гісторыя Вялікага княства Літоўскага гэта гісторыя беларускага народа.
гэта тое, што ён даказаў і зрабіў. І гэта стала рэчаіснасцю, таму што да 91 года, да таго, як ён атрымаў усебеларускае прызнанне афіцыйнае, з яго кпілі, яго не ўспрымалі сур'ёзна, ну, акадэмікі, я маю на ўвазе. Таму што беларуская інтэлігенцыя яго любіла. А потым, як ён атрымаў прызнанне, на яго пачалі все, ну, наадварот, арыентавацца. То бок ён перавярнуў всю гульню. Спачатку было прынята афіцыйна, што Вялікае княства Літоўскае — гэта выключна гісторыя савецкай Літвы і ніякага дачынення не мае да Беларусі. Ён дамогся, каб сталі звяртаць увагу, і не проста сталі звяртаць, а абавязкова сталі звяртаць увагу на тое, што гісторыя Вялікага княства Літоўскага — гэта і гісторыя Беларусі. Гэта асноўнае. То бок, такім чынам Ярмаловіч, ён, можна так сказаць, уклаў цаглінку ў падмурак незалежнасці Беларусі. Гэта важна. Так. Ну вось, дарэчы, я адкрываў кнігу яго для вас, каб паказаць акурат пра мангола-татарскае нашэсце. Ён пісаў, што мангола-татарскае нашэсце і нямецкая агрэсія ў сучасных падручніках гісторыі і навуковых даследаваннях падаюцца як фактары, што нібыта паспрыялі захопу беларускіх земляў Літвой. Барацьба Русі з татарска-мангольскімі заваёўнікамі значна аблегчыла літоўскім князям ажыццяўленне іх захопніцкай палітыкі ў адносінах да рускіх земляў. І гэтак далей. Але ж добра вядома, што Беларусь з выняткам яе крайніх паўднёвых мясцінаў не ведала мангола-татарскага нашэсця. Значыць, феадалам Беларусі не было ніякай патрэбы шукаць унікага абароны ад татараў. Больш за тое, паводле сведчанняў летапісаў, літоўскія князі ніколі не атрымлівалі ніякіх перамог над мангола-татарамі. Праўда, у вядомай хроніцы Быхаўца апавядаецца пра дзве бітвы, у якіх татары нібыта былі разгромленыя літоўскімі войскамі пад Магільнам і пад Койданавам. Аднак шэраг акалічнасцей прымушае сумнявацца ў тым, што яны былі ў сапраўднасці. Ну і далей Ярмаловіч гэта разбірае. Асноўнае тое, што стала базай на сёння, тое, што мангола-татарскае нашэсце і нямецкая агрэсія, ён даказаў, што гэта не стала фактарам захопу земляў Беларусі Літвой. Не было такога, што нам, беларусам, спрадвечна, у тым ліку Расія, намагалася навязаць і даказаць. Ярмаловіч павярнуў нам кантэкст Вялікага княства Літоўскага. І што для нас сёння важна, гэта захоўваць гэту спадчыну і развіваць надалей. Прычым у сённяшнім абмеркаванні дык чыя же спадчына Вялікага княства Літоўскага, беларускія гісторыкі з літвійскімі прыходзяць да кансэнсусу, што гэта агульная спадчына. Гэта сённяшняя пазіцыя, што гэта ўсё ж такі агульная спадчына. І гэта канцэпцыя, хутчэй сёння ўжо набывае, скажам, такую моц, і насамрэч, калі мы гаворым пра аб'ектыўнасць гісторыі, яно мае сэнс, таму што балцкія племёны па сённяшняй канцэпцыі ўзаемадзейнічалі з славянскімі, як славянскія ўзаемадзейнічалі з балцкімі, і, магчыма, гэта было такім чынам, што
Хтосьці кажа, што славяне асімілёўвалі балтаў. Хтосьці кажа, што гэта балты асімілявалі славянаў, што мы, беларусы, гэта балта крывічы. Гэта все канцэпты такія розныя. Ёсць канцэпт, што все ж такі крывічы мірна суіснавалі з балцкімі племёнамі, і гэта суіснаванне напраўду было мірным, ніхто нікога не крыўдзіў, не біў, не збіваў, на шчыт не браў, на шчыт браць гэта азначае не браў у палон. І хутчэй за ўсяго гэта падобна на праўду, што проста балты і крывічы маглі суіснаваць. Напрыклад, Полацак заснаваў крывы горад, дзе сёння знаходзіцца Вільня, і там цалкам магло быць так, што жылі крывічы, палачане, жылі балты, як і на Ваградку маглі жыць і крывічы, і балты. То бок такая у перамешку, тому што зноўку варта разумець, што на гісторыю фармавання Вялікага княства Літоўскага не варта глядзець сённяшняга нацыянальнага пункту гледжання, тому што мы глядзім, што там былі балты, значыць, гэта сучасная Літова, ганьба. Альбо наадварот, у Літове кажуць, там былі крывічы, там, значыць, гэта сучасная Беларусь, ганьба. Не, тады не было такога панятку нацыянальнасці, таму варта заўсёды трымаць у галаве, што панятак нацыянальнасці гэта сучасная з'ява, якая ўзнікла ў 19 стагоддзі разам з вясною народаў, якая распачалася ў Францыі, да нас данёс Кастусь Каліноўскі, весну народаў, і нацыі пачалі ўзнікаць, тому што гэта палітычная з'ява. Гэта палітычная з'ява, калі народ, які жыве на пэўнай тэрыторыі, ён разумее, што я размаўляю па-беларуску, значыць, я беларус. То бок у мяне ёсць беларуская самасвядомасць, у мяне ёсць беларуская мова, я размаўляю па-беларуску, я ведаю добра беларускую гісторыю, я беларус. Ну, альбо калі там чалавек проста усведамляе, што ён беларус, ён можа нават размаўляць па-польску, па-расейску, но ён усведамляе, усё адно гэта палітычная з'ява. Гэта не этнічная, хутчэй, гэта палітычная. Таму гэта сучасная з'ява 19 стагоддзя. На сярэднявечча і ўтварэнне Вялікага княства Літоўскага варта глядзець інакшы, не як на нешта нацыянальнае. Тады на народную прыналежнасць такога панятка нават не існавала яшчэ у тыя часы. Ніхто не глядзеў. Ніхто не глядзеў на якую мове ты размаўляў з таго пункту гледжання. Ты размаўляеш на такой мове, ты чужак там. На некай нямецкай, на балтскай мове, на кравіцкай мове, ты чужак для нас. Не. Глядзелі з пункту гледжання, калі гэта купцы, то эканомікі, то бок з пункту гледжання эканамічнага, то бок у Полацку Полацак праз дзівну гандляваў з многімі, як гэта правільна сказаць, з многімі дзяржаўнымі і ўтварэннямі, я думаю, і племёнамі, то бок Полацак меў выхад да Балтскага мора, меў свае абарончыя утварэнні ў Кукейнасе, і вядома, што Полацак цалкам рэальна камунікаваў з балцкімі племёнамі, гандляваў, нешта атрымліваў узамен і гэтак далей. Гэта цалкам нармальна, тому што на гэта ўказвае, што ў нашай беларускай культуры нямала балцкага. Нават взяць нашы легенды, паданні пра змеяў, пра ваўкалакаў і, ў прынцыпе, пра ваўкоў. Гэта все балцкія, скажем, карані. Наши знакамітыя ваўкалаўкі, змеі, цмокі, гэта все балцкія карані. Што для нас, дарэчы, важна. Вся гэтая спадчына. Нават наш знакаміты Ўяслаў Чарадзей, у гонар якога мяне маці назвала, ператвараўся ў ваўкалака. То бок гэта ўжо паказвае, што наколькі балцкія карані былі моцнымі і не чужыя для нас.
М, Так, колькі зараз давайте пагляну на гадзіну, колькі мы за вами ўжо па часе гутарым. Так, я не магу пабачыць, секундачку. Таму што я хацеў момента зайсці у студыю Ютуба, каб прачытаць вашы каментары, а я іх не бачу. Чамусьці. Давайте я зраблю вось так і паспрабую зараз вывесці каментары на экран. Так, ну давайте зараз падказваю на вашы пытанні і будзем да нейкага выніка падыходзіць. Вось. Альбо па тэме, калі у вас ёсць пытанні пра Ермаловіча, пра канцэпт Ермаловіча, калі я магу для вас нешта раскрыць. І яшчэ магу для вас гэта зрабіць, яшчэ ёсць трошкі часу. Таму што ўвогуле, вось я зараз гляджу, што трансляцыя, так, я значыў, ідзе 2 гадзіны 12 хвілін, і, ну, направду, нават тое, што я сёння расказаў, гэта далёка не вся інфармацыя, якую я мог бы расказаць, і калі разбіраць менавіта канцэпт Ермаловіча, калі вось ужо прям браць кнігі яго і разбіраць, гэта можа атрымацца трансляцыя нашмат шырэйшая і большая. Гэта, можа быць, нават трэба дзеліць, таму я не ведаю, ці варта пазней правесці яшчэ адну трансляцыю, альбо, можа быць, гэтай хопіць. Можете напісаць, ласка, у каментарах, ці цікава вам паглядзець яшчэ адну трансляцыю, дзе я буду разбіраць далей. Так, ну давайте я подказываю. Так, у чаце пыталі, а хто гэта Ермаловіч? Ермаловіч, ну, сёння я акурат расказваў, гэта, як яго назвалі яшчэ ў свой час, некаранаваны акадэмік. Таму што па адукацыі ён быў педагогам і пэўны час працаваў педагогам, але праз
кепскі зрок працягваць працу не мог. Дарэчы, гэта тая прычына, чаму ён у другую светную вайну не ваяваў, яго праз кепскі зрок не взялі на вайну. Хаця яго браты двое, яны праз вайну прайшлі, як жаўнеры. І Ярмаловіч, ён гістарычную адукацыю прафесійную не меў. Пры гэтым ён быў абсалютна апантаны, закаханы у гісторыю Беларусі, і ён цэлымі днямі прасіджваў у архівах, даступных у бібліятэках, і вычытваў, выпісваў, занатоўваў кожны дзень. Гэта тое, чым займаўся чалавек Ярмаловіч. Таму яго можна назваць палкім аматарам гісторыі Беларусі альбо некаранаваным акадэмікам. Так, у каментарах я бачу, што чат жыве, і сёння цэлы вечар жыве сваім нейкім уласным жыццём. Я тут пакуль расказваў, чат жыў сваім жыццём, там пра клапоў нешта меркавалі. Гэта нешта. Пакуль я расказваў пра Міколу Ярмаловіча, у чаце паспелі амеркаваць клапоў. Не клапоў, гэта... Выбачаюся, як іх называюць? Клапы. Не клапы, гэта... У мяне вже галава пад вечар так не працуе. Матка боская. Карацей, амеркоўвалі нешта зусім не звязанае з тэмай. Это забаўна. Сергій напісаў: Шляхціш, дзякую вам за працу, вельмі натхняе. Вам таксама шчыра дзякую за ваши словы, бо направду мяне натхняеце вы. То бок тыя людзі, якія зараз мяне слухаюць, чуюць, бачаць. Направду, тое, што вы мяне глядзіце, тое, што вы пішаце каментары, тое, што праяўляеце нейкую актыўнасць, это мяне вельмі маральна падтрымлівае, таму што калі я нешта раблю выпуск, раблю трансляцыю, я бачу, што гэта направду цікава людзям, гэта важна людзям, гэта мяне уласна натхняе рухацца далей. І мяне вельмі натхняе, калі такія цёплыя словы мне пішуць. За гэта я вам вельмі ўдзячны, тому што, направду, вельмі мяне падбухторвае. Нават калі бываюць такія ў мяне моманты, бывае такая, ведаеце, хутчэй, я не ведаю, такія моманты, калі пачынае здавацца, што ці дастаткова я раблю, ці дастаткова гэта цікава людзям, ці трэба яно. І тут Бамс мне ў інстаграме чак піша словы падзякі, што я яго натхніў. Это вельмі мне уласна натхняе працягваць і дае разуменне, што гэта важна, таму што, з аднаго боку, праглядамі, калі я бачу, што там выпуск добра паглядзелі, гэта прыемна, но прагляды гэта проста лічба, таму што я вельмі радаваўся, што мой новы выпуск паглядзела 20 000 чалавек, гэта вау, гэта реально вау, но гэта ўсё адно лічба. І калі адзін чалавек мне напіша ў інстаграме проста цёплыя словы у асабістыя паведамленні, это нашмат болей для мяне каштоўна, чым 20 000 праглядаў. Нават адзін чалавек, тому што гэта нешта асабістае, нешта такое, вау, гэта такая класная энергетыка, таму вельмі, вельмі дзякуй кожнаму, хто мне гэта піша. Я трэнірую памяць рознымі малітвамі з вершаў «Магутны Божа, пагоні мы выйдзем шчыльнымі радамі, хто ты гэткі, па палетках, слуцкай стараны каханы». Вершы вучу я добра, але не вельмі люблю. Гэта нармальна. Вы можете не любіць вершы, гэта цалкам нармальна. Я таксама ў свой час вывучыў «Магутны Божа, пагоні мы выйдзем шчыльнымі радамі», таму што я палічу, што ёсць такія нейкія тэмы, які проста важна ведаць.
ну, ведаеце, ты просто мусіш іх ведаць, і все. Яны дзесьці мусяць быць дзесьці ў памяці, і все. Так. Так, я таксама люблю паляжаць з заплюшчанымі вачыма, але потым магу ўстаць у 8 гадзін вечара, а лажыўся ў 4 гадзіны дня. Бывае такое. Я все ж таки стараюся паляжаць не так шмат, а там 5 хвілін, 10-15 хвілін. І гэта, направду, класная практыка. Калі ты працуеш за камп'ютарам, я штодня працую шмат за камп'ютарам, і я просто даю сабе спакой, напрыклад, пайсці паляжаць 15 хвілін з заплюшчанымі вачмі, можа быць 20, можа быць 30, гэта колькі ты на гэты момант адчуваеш патрэбы. А тым часам у меня зноў батарэйка села, я давайте перападключуся. Камеру перападключу, каб вы мяне бачылі. Яшчэ секундачку, я зараз уключу камеру, вы мяне пабачыце. Так, уже камера долучаецца. Яшчэ секундачку. Все. Перамога. Адзінае, што мне здаецца, я ці то ў расфокусе, ці што? Можа быць, гэта проста перадача якасць такая трошкі мыльная. Так, а як мне зрабіць так, каб вы бачылі чат таксама? Можа быць, давайте я зраблю так. У меня ёсць адна ідэя. А што, не магу себе... ясно. Перацягнуць. Давайте вось так. Вось чат. Я думаю, так нормально будзе. Цікава, хтосьці параўнаў, Султан Абдула параўнаў Ермаловіча з тыпічным японскім клеркам. Памёр на працы, але ўсё роўна трэба яе дарабіць, а потым пайсці ў бар выпіць піва. Султане. Не, ну, у нейкім сэнсе, але Ермаловіч менавіта схапіў апендыцыт. У даным выпадку клеркі, яны проста запрацоўваюцца, а потым, наколькі я чуў, яны ідуць жлукціць алкаголь, і гэта трошкі іншая гісторыя, тому што Ермаловіч алкаголь прынцыпова не спажываў, але, ну, окей, паралель забаўная, што так, запрацоўвацца да смерці. В прынцыпе, так і атрымалася. Ну, Ластоўскі ўсё ж роўна зрабіў вялікі ўклад. На яго імя ведалі падчас адраджэння ў 90-е годы, а Ермаловічу проста пашанцавала нарадзіцца і працаваць у той перыяд, калі рэпрэсіі былі не столь жорсткія.
І так і не. Можа так, як за сталінскім часам не расстрэльвалі, але былі нейкія іншыя выпадкі. Напрыклад, прыгадаем паплечніка Зенона Пазняка, актывіста, якога ў цэнтры Менску забілі ножом. Літаральна ножом забілі у падваротні. У меня вельмі кепскае на імёна і прозвішча. Гэта дзіўна можа падацца вам, тому што я займаюся такім кантэнтам, но мне заўсёды было кепска на імёна прозвішча. Але як жа яго звалі? Давайте паспрабую так і загугліць. Лявон Баразна. Угу. Здаецца, гэта Лявон Баразна быў. Вось такі хлопец, Лявон Баразна. Яго ў цэнтры Менску забілі. І сёння я прыводзіў прыклад як украінскага пісьменніка, празаіка, паэта, як ён у турме загінуў ва ўкраінскай. Ну, як бы такіх, вядома, не было масавых рэпрэсій, расстрэлаў, як за сталінскім часам, не было. Але ўсё адно рэпрэсіі былі як з такім фатальным вынікам. Яны былі. І людзі знікалі, і гінулі, і іх збівалі, і арыштоўвалі, і затрымлівалі, і катавалі. Все гэта было. Гэта нікуды не дзявалася. Таму што такая сістэма, таму што КДБ інакш не ўмеюць. І не ўмелі ніколі. Так, давайте кудысьці павярнуўся. Давайте сюды, да чата. Што тычыцца пашанцавала... Вось я пагаджуся, што пашанцавала з часам, што кнігі Ластоўскага былі знішчаныя і забытыя, а Ярамловіч акурат са сваімі кнігамі ўвайшоў у час адраджэння. Пашанцавала. Гэта праўда пашанцавала ў тым плане, што у гэтым плане час быў зручным. Гэта праўда. Што тычыцца Ластоўскага, я не адмаўляў, што ён не зрабіў вялікі ўклад. Я згодны, што ён зрабіў вялікі ўклад. Я кажу пра тое, што ён быў забаронены, а яго кнігі спалены. Яны былі забытыя. І важны момант, пра што я казаў, што Ярмаловіч адзіны чалавек, які ўвайшоў у гісторыю незалежнай Беларусі, сучаснай, як чалавек з цэльным канцэптам гісторыі Беларусі. Бо Ластоўскага ўжо потым, па здабыцці незалежнасці Беларусі, змаглі яго працу аднавіць і апублікаваць, дакладней пераапублікаваць. То бок усё адно не той эфект. Гэта важныя кнігі, але ўжо не той эфект. Калі вы разумееце, пра што я. Дарэчы, а чаму б вам самім не ўзяцца да такую працу? Якраз у Кракаве, мабыць, ёсць нейкія дапаможныя архівы. Ну, таму што калі я за такую працу возьмуся, то у вас не будзе такога ютуб-каналу, як на якім вы сядзіце, таму што я буду тады заняты нейкай іншай працай, а не сваім каналам, таму што зарабіць выпуск, вось той выпуск, які я зрабіў апошнім, гэта шмат працы насамрэч. Гэта трэба спачатку ідэю прыдумаць, сфармуляваць, каб гэта была ідэя, а не проста там некая, ведаеце, мне бывае падкідваюць ідэі, калі я сам пытаюся. Я сам пытаюся, вядома, но бывае падкідваюць ідэі. Зарабі вось, дапусцім, на тэму, я не ведаю, канфесіі Беларусі. Альбо каталіцтва ў Беларусі, я такі сижу. А як зрабіць? Гэта ж не сфармаваная ідэя. Таму што канкрэтна
я выпуск рыхтаваў са сфармаванай ідэяй. То бок, ну, вот, як трансляцыю, напрыклад, назваў. Як Ярмаловіч адкрыў беларусам сапраўдную гісторыю ВКЛ. Я канкрэтна сфармуляваў, што я хацеў зрабіць. Там, хто павярнуў гісторыю ВКЛ Беларусі, то бок, канкрэтна. То бок, трэба сфармуляваць, што ты робіш. Напісаць сцэнар, перачытаць вельмі шмат крыніц, кніг, выпісаць, потым гэта ператварыць у сцэнар, тому што гэта тэкст, і яго трэба зрабіць более, скажем, папулярным, более дасяжным для слухача, сцэнар зрабіць. Потым гэта трэба зафільмаваць, то бок выставіць святло. У мяне, бачыце, ёсць святло тут. Вось тут у меня софтбокс, там персцёнкавая лямпа. Трэба ўсё выставіць, трэба выставіць камеру. Камера яшчэ перанаграваецца, яе трэба чакаць, калі яна падчас фільмовак астыне, то бок гэта все час. Потым трэба гэта перакінуць на камп'ютар, таму што я здымаю на добрую камеру, і там матэрыялы доўга перакідваюцца. Потым трэба змантаваць, потым трэба аформіць выпуск на YouTube, і гэта все вельмі шмат часу, таму што я гэта все сам раблю. Таму калі я пойду рабіць нейкую іншую працу, допустим, пісаць нейкую навуковую працу, не ведаю, допустим, ці нават не навуковую, тому што я прызнаюся, я навуковую не напішу. У меня такіх здольнасцяў няма, тому што я такіх ніколі не пісаў. Вось, таму калі я пайду нешта пісаць, нейкія артыкулы, то тады не будзе канала. Таму трэба выбіраць. Я все ж таки хочу остаться тут на канале, застаться. Пане Шляхтичу, допоможіть з історичними підручниками. Цікавлюся, де можна взяти історію Білорусі. Я вам подказываю. Вельми раю, показываю. Вось беларуская палічка. Таямніцы полацкай гісторыі. Калі у вас няма магчымасці набыць кнігу, хаця я заўсёды раю набываць кнігі, такім чынам вы падтрымліваеце беларускіх аўтараў. Калі такой магчымасці няма, вось, калі ласка, электронны варыянт. Я ім таксама карыстаюся, таму што мае кнігі засталіся ў Менску, у меня цэлых 2 кнігі. Яны аднолькавыя. Так проста атрымалася, што іх 2. Але яны рознага колера. Адна блакітная, іншая чырвоная чамусьці. Але тая ж самая. Дык вось. Але я карыстаюся электронным, таму што яны ў Беларусі. Вы заходзіце на сайт, бярэце электронную, і я вельмі раю гэту кнігу. Так, яна з акцэнтам на полацкую гісторыю, але тым не менш у кантэксце агульнай гісторыі Беларусі напісана. Таму вельмі цікава, вельмі класна. І многа чаго для выпускаў я браў з гэтай кнігі. Вельмі раю. То бок кніга класная, унікальная. Краўцевіча можна пачытаць, Арлова і іншыя кнігі, які, напрыклад, гісторыя Беларусі. А давайте не так. Ёсць беларуская палічка, правильно? Ось так давайте зробім. Так, які ёсць... Вось, Краўцевіч. Я вельмі раю Краўцевіча, тому што гэта сучасны аўтар. Вельмі раю пачынаць з Краўцевіча, з Арлова, іх асвоіць. І можете азнакоміцца з Ластоўскім, з акурат Ярмаловічам, яго кнігі ёсць у вольным доступе. Але раю пачынаць з сучасных аўтараў, тому што Ластоўскі, Ярмаловіч, зноўку, яны... Вось Ластоўскі, ён пачынальнік беларускай гістаграфіі, такой нацыянальнай. Ён пачынальнік, і вядома, праз тое, што ён быў першым, не было яшчэ такой прафесійнага інстытуту. Таксама ёсць пэўныя хібы, памылкі ў яго канцэпцыях, але азнаёміцца варта, каб мець уяўленне.
Мы пераклалі па-беларуску песню «Ой, шэрмукшнё». Літвійцы напісалі, што бульбіны скралі іх гонар і гісторыю. А потым аўтары кінулі скаргу і прымушаюць выдаліць. Што? Некая дзіўная гісторыя. І што, і гэтая песня ёсць па-беларуску? Балты і крывічы братэрскія народы. Толькі хто з нас малодшы брат? Лепш ніколі не ўжываць малодшы брат як такі. Па-першае, гэта не навукова, пачнём з гэтага. Няма такога, хто малодшы брат, які народ, няма такога. Тому што, з аднаго боку, балты былі раней да крывічоў, да славянаў, але малодшы брат — гэта выключна прапагандысцка-расійскі канцэпт пра малодшага брата, які яна ўтварыла, каб такім чынам назваць беларусаў і украінцаў, што вось мы малодшы браты расіянцаў, расейцаў, велікаросаў. Не варта ўжываць. Кепскі такое спалучэнне словаў. Гэта спалучэнне слоў лепш ужываць толькі да родных братоў. Калі у вас ёсць родны малодшы брат, вось яго можна назваць малодшы брат. У іншых выпадках лепш не варта. Шляхціч хацеў бы наведаць Расію. Не, і калі б мог, то не мог. Таму што я маю польскую міжнародную ахову, дадатковую ахову, і згодна з ёй я не магу выязджаць аніякія краіны, дзе патэнцыйна магу мець небяспеку. Гэта Беларусь, гэта СНД, гэта Расія, Казахстан, гэта хутчэй з усяго Кітайская Народная Рэспубліка, гэта Паўночная Карэя, Паўночная Карэя. Ды, в прынцыпе, Азія, лепш мне туды не савацца. У афрыканскія краіны, на Кубу, туды мне уезд забаронены на ўсё жыццё, пакуль сітуацыя ў Беларусі не палепшыцца. Таму все гэтыя краіны адразу небяспечна. Мяне могуць там затрымаць і дэпартировать. А што тычыцца ўласнага жыцця, ўласнага жадання, што я там не бачу, то бок навошта мне туды ехаць? Не ведаю, то бок каб што? Каб дзеля якіх вялікіх мэтаў? Не цікава. Отже, ВКЛ – держава литовців і русинів. Чи білоруси і українці вважали себе одним народом? Дарэчы, пытанне добрае. Яно змусіла нават мяне так зараз на хвілінку задумацца. Яго трэба так вельмі асцярожна разабраць. Хачу вярнуцца да таго, што я сёння казаў. Не можна глядзець на тагачасныя народнасці з прызмы сённяшняга нацыянальнага пункту гледжання, таму што такога тады яшчэ не існавала. А што існавала? Існавалі прыналежнасць па пункту гледжання прыналежнасці да дзяржаўнасці, то бок Вялікае княства Літоўскае значыць Літвін. Было па рэлігіёзнаму таксама прыналежнасці, то бок калі чалавек быў праваслаўным, ён быў русінам, калі каталіком літвінам. Гэта звычайна было такое па рэлігіёзнаму і па дзяржаўнаму. Таму у плане дзяржаўнай прыналежнасці мы ўсе былі, дакладней нашы продкі былі ўсе літвінамі. Гэта продкі сучасных літвійцаў, украінцаў і беларусаў, все былі літвінамі. То бок
паводле дзяржаўнай прыналежнасці, паводле рэлігіёзнай, хтосьці быў русінам, хтосьці літвінам. Ну, яно вось так працавала. То бок не было такога, што ты размаўляеш украінскую, значыць, ты быў украінцам ці казаком. Хаця вось была яшчэ казацтва, гэта была асобная гісторыя. І пра яе можна асобна размаўляць. Дарэчы, можаш паглядзець мае першыя каментары, я там пісаў аб маіх нядаўніх заслугах. Я іх не магу пабачыць, таму што яны нават у студыі, яны дзесьці ў гары, я іх не бачу. В СССР була каральна психіатрія. Є український фільм «Божевільні», дуже кльовий. Ну, так, такое было. Тут не даць не ўзяць. СССР гэта ўвогуле мемная краіна, затое мороженое за 5 копеек. Ну так, калі коротко. Палічка ці палічка? Ну, давайте спраўдзім. Тому што я сам увесь час блытаюся, хаця сотні разоў глядзеў, падглядаў і ніяк не магу запомніць, не ведаю чаму. Палічка. Вось вам яшчэ адзін сайт, дзе можна правяраць вельмі хутка і лёгка. Вітай, шляхціч, ці падтрымліваеце яшчэ кантакт з Альбертам, который паліглот? Калісьці агляды вашы сумесныя відэа і Альберт выдатна валодае беларускай. Так, я з ім кантактую. Ён ёсць у інстаграме, яго можна знайсці, і вы можете знайсці нават, каб прасцей знайсці праз маіх сяброў у інстаграме. Мой інстаграм ёсць на YouTube-канале ў спасылках. Вы можете такім чынам знайсці. І ў маіх сябрах вы лёгка знойдзеце, напішыце па-польску Альберт. Ён адразу вам выбіцца, і вы можете яму нават напісаць, калі хочаце. Яму, в прынцыпе, будзе прыемна, калі вы напішаце, што вы глядзелі тыя самыя выпускі. Я думаю, гэта выключна прыемныя ўражанні. Дарэчы, з прыемнага ў мяне атрымаў дыплом 3-го месца на рэспубліканскай навукова-даследчай канферэнцыі. Выйшаў на рэспубліку па краяведчым конкурсе. Ну і дыплом і месца па канферэнцыі гісторыя. Слухайце, гэта класна, гэта паважана. Султане, я вас шчыра віншую. Гэта рэальна класна. Так што дзякуй, што падзяліліся. Гэта класна. Так, і спадар РД ацаніў мою фрызуру. Дзякуй. Гэта называецца лень пайсці ў цырульню. В прынцыпе, я дзеля гэтага такую фрызуру і завёў сабе, тому што каб эканоміць на цырульнях, тому што гэта выгадна, ты нарошчваеш сабе хвост, а потым ідзеш і адзін раз падрызаеш. Ну, альбо дома сам. Гэта адзіны, дарэчы, адзіна прычына, чаму у мяне такая фрызура. Ну, добра. Давайте, панове, на гэтым сканчваць. Я шчыра ўдзячны вам за тое, што вы сёння завіталі на этэр. Што вы паслухалі пра Міколу Ермаловіча. Я маю надзею, што я вас шчыра зацікавіў. Давайте пакажу вам кнігу, якую вам варта прачытаць. Такое хатняе заданне. Яна дзесьці ў мяне ёсць тут. Так, это не то. Вось. Не, гэта зноў не то. Там мусіла быць кніга. Якую хачу вам паказаць, каб вы маглі прачытаць.
Вось гэта кніга 100 выдатных дзеячаў Мікола Ярмаловіч. Давайте сабе менш зраблю, тому што я занадта вялікі ў кадры, я велічэзны. Вось так. Дарогу Ярмаловічу. Аўтарства Анатолія Астапенкі. У прыватнасці, гэта кніга, на якой я базаваўся, калі рабіў сцэнар для выпуска. Я яе выкарыстоўваў. Таму вось вы можете яе знайсці сайт. Зноўку гэта беларуская палічка, вы яе лёгка знойдзеце і проста напішыце 100 выдатных дзеячаў Мікола Ярмаловіч. Все, вы яе знойдзеце. У мяне не прагружаецца сёння. Вот, пэўна, таму што я зараз ладжу трансляцыю, таму мне будзе лагаць трошкі. Але вось кніга, яе можна зноўку адкрыць на тэлефоне, пакуль вы кудысьці едзеце, можете чытаць. Тут вельмі шмат такіх цікавых фактаў пра Ярмаловіча. Калі я вас зацікавіў, то вы можете да гэтай кнігі звярнуцца. Рагнарок павітаўся. Вітаю, Рагнарок, а мы ўжо сканчваем. Пытанне, а калі будзе этэр на Твічы? Ну, пакуль не будзе, я хачу больш паправодзіць на Ютубе, таму што на Ютубе даўно не было, і я хачу менавіта скіравацца сюды, на Ютуб больш. Вось, таму што тут такое пытанне, калі я ладжу на Твічы, то, значыць, я не правёў на Ютубе, таму што гэта всё энергія. Гэта не толькі час, гэта энергія, таму што мне прыходзіцца 2-3 гадзіны размаўляць, і, ну, гэта шмат маёй, ну, і не ведаю, як гэта энергію назваць. Ну, проста энергію збірае, у тым ліку і псіхалагічную, і я потым вельмі стомлены, таму зараз хачу больш рабіць на YouTube. Максіме піша, што можна на абедзве платформы адначасова. Так не, у мяне ж канцэпт такі, што на Твічы у мяне выключна гульнявыя стрымы і для баўлення часу, а тут у мяне стрымы тэматычныя. І мне не мае сэнсу на Твіч дабаліваць гістарычны контент. Просто не мае сэнсу. То бок я там раблю іншы контент, толькі гульнявы. Як з польскай мовай? Ці ёсць з чымсьці клопаты? З польскай всё в порządku. Mogę rozmawiać, mogę czytać, mogę gadać z ludźmi. Spoko. Z tym pytaniem całkiem spoko. Ну, з одного боку, бракує практики, відомо, тому що я з дому працюю. Але звярнуцца, патлумачыць, пайсці ў лекарню, там, люксмед, там, патлумачыць, што мне трэба, мне хапае. Так што яшчэ раз усім шчыра дзякую, што вы былі. Хто толькі далучыўся, вы можете пракратаць трансляцыю раней. Я прыкмеціў, што сёння, што зноўку інфармацыі пра Ярмаловіча вельмі шмат, і калі браць кнігу і разбіраць все, што ён, ну, канцэпты, якія ён рабіў, там, і пра гэта разбіраць і рабіць трансляцыю, гэта трэба рабіць новую трансляцыю, тому што зноўку я сёння, мне здаецца, і так шмат чаго расказаў за 2 гадзіны, таму калі вам цікава, напішыце у каментарах, што мы хочам другую трансляцыю па Ярмаловічу, я зраблю. А можа і не трэба, можа давайце як ёсць, і я на іншыя тэмы зраблю. Таму дабраначы ўсім. Яшчэ раз шчыра дзякуй, прыходзьце на наступныя трансляцыі. Наступную суботу я настроены зрабіць дакладна, тому што ёсць тэмы, на якія я хачу зрабіць 100%. Як мінімум ёсць тэма, гэта пытанне расійскіх помнікаў, якія адкрываюць у Беларусі. Гэта, напрыклад, помнік айчыннай вайне ў Полацку і новы помнік, які адкрылі на вайсковых могілках, прысвечаная расійскім жаўнерам часоў расійскай імперыі, і як наколькі гэта шкодна ўплывае на Беларусь,
на беларускую ментальнасць і ўвогуле, што гэта значыць, я хачу прысвяціць асобны этэр гэтай тэме. І, імаверна, ў наступную суботу я гэта зраблю. Таму тэма ёсць, настрой ёсць, таму давайце сустрэнемся праз тыдзень у суботу а 21 гадзіне па беларускім часе, па польскім гэта ад 19, па украінскім, згодна з украінскім, это ад 20 і згодна з Сакартвела ад 23. Я все ведаю на памяць. Таму да сустрэчы і дабранач. І яшчэ раз усім шчыры дзякуй. Я вам усім вельмі ўдзячны. На гэтым мы ўжо скончваем.